Вітаем вас, беларуская служба радыё Свабода. Мы ў жывым эфіры з Кастрычніцкай плошчы, гэта самы цэнтр Менску. Тут мае адбыцца чарговая акцыя пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Гэта будзе ўжо трэці пратэст такога кшталту. Першыя акцыі адбыліся 7 і 8 снежня. І паглядзім, у якой атмасферы гэта можа адбыцца. Напярэдадні беларуская міліцыя выклікала людзей, якія ўдзельнічалі ў акцыях 7-8 снежня і папярэджвала, што гэтыя месца Кастрычніцкая плошча, на якое заклікала прыйсці беларуская апазіцыя, каб выразіць свой пратэст супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй, не надта прыдатная для гэтага, і гэта будзе фактычна забароненая акцыя. Ну і сапраўды тут такая вельмі калядная цяпер атмасфера, як звычайна ў гэтыя дні. Тут усталяваная галоўная ялінка краіны, тут сабраліся сем'і з дзецьмі, вельмі шмат маленькіх дзяцей. Яны, напэўна, ідуць у Палац Рэспублікі, дзе запланаваныя святочныя падзеі для гэтых дзетак. Ці прадугледзелі гэта арганізатары акцыі, мы не ведаем. Спадзяемся, што гэта будзе вырашана ў бліжэйшы час, а па плане акцыя запланаваная збор людзей на 18 гадзінаў, і ў 18:30 мае пачацца мітынг. Такі своеасаблівы фармат акцыі пратэсту, ён ужо сфармаваўся за дзве папярэднія акцыі 7-8 снежня. Людзі ходзяць па вуліцах горада, і такое самае шэсце мае адбыцца і сёння ад плошчы Кастрычніцкай. Пасля мітынгу людзі маюць прайсці праспектам Незалежнасці, павярнуць на Нямігу, пасля дайсці да вуліцы Зыбіцкай і ізноў вярнуцца на плошчу Незалежнасці, дзе будзе таксама такі цікавы фармат выказвання пратэсту, ланцуг у абарону незалежнасці, які першы раз адбыўся 7 снежня. Людзі браліся за рукі і стаялі ўздоўж праспекту, такім чынам выказваючы сваю пазіцыю. Ну, мы не ведаем, што будзе канкрэтна адбывацца менавіта сёння, яшчэ і таму, што вельмі шмат людзей, якія ўдзельнічалі ў папярэдніх акцыях, былі папярэджаныя міліцыяй пра тое, што ім нельга ўдзельнічаць у такога кшталту акцыях. Людзям званілі на мабільныя тэлефоны, на працоўныя хатнія тэлефоны і праводзілі такія прафілактычныя гутаркі. Шмат, гэта дзесяткі людзей насамрэч, і некаторыя былі нават здзіўленыя, як хутка ўдалося праваахоўным органам іх ідэнтыфікаваць. Некаторых выклікалі ў міліцыю, як гэта адбылося з самім Паўлам Севярынцам, які фактычна ўзяў на сябе адказнасць за гэты пратэст, і яго затрымалі, АМАП затрымаў яго каля ягонага дома. Ён быў дастаўлены ў РУС, і там даведаўся, што ён асуджаны на 15 сутак. Аднак яго адпусцілі, ніхто не зразумеў, чаму такое адбылося. Цяпер Павел Севярынец на волі і, напэўна, можа з'явіцца на плошчы. Чаго нельга сказаць пра актывістаў Яўгена Афнагеля і Максіма Вінярскага. Яны таксама ўдзельнічалі ў папярэдніх акцыях пратэсту, але яны якраз-такі атрымалі свае 15 сутак і цяпер знаходзяцца у СІЗА, і ўсё ж такі навагоднія святы яны таксама сустрэнуць у турме. Вось такія папярэднія падрыхтоўчыя дзеянні зрабілі праваахоўныя органы і міліцыя, але і апазіцыя таксама рыхтавалася да гэтых падзеяў. Быў адмысловы сход зладжаны, на якой прысутнічалі большасць палітычных сілаў і таксама грамадскіх арганізацыяў. Быў зроблены адпаведны адмысловы план на гэтыя акцыі пратэсту. Не абышлося таксама і без канфліктаў, без спрэчак і дыскусій. Яны падрабязна апісаныя у артыкулах, у публікацыях на радыё Свабода. Вот цяпер мы ведаем, ужо бачым у кадры Юрася Купарэвіча, гэта прадстаўнік руху за свабоду. Вось ён дакладна знаходзіцца на плошчы. Гэта адзін з палітычных рухаў, якія прымаюць удзел у арганізацыі гэтых пратэстаў. Будуць выламваць рукі Александру Лукашенку, так як ён прызвычаіўся гэта. Юрась Губарэвіч згадаў прозвішча Александра Лукашэнкі. Гэтыя акцыі пратэсту
так атрымалася, яны прымеркаваныя да сустрэчаў Александра Лукашэнкі і Владзіміра Пуціна. Мяркуецца, што на гэтых сустрэчах абмяркоўваюцца пытанні інтэграцыі, але, як мы ўсе ведаем, дагэтуль мы дакладна і не ведаем пра тое, што канкрэтна знаходзіцца ў дакументах, якія маюць падпісаць беларускі і расійскі прэзідэнты, якія маюць узгадніць беларускі і расійскі прэзідэнты. Вакол Юрася Гупарэвіча пакуль што гэта ці не адзіны прадстаўнік палітычных сілаў, якія ўдзельнічаюць у арганізацыі акцыі пратэста. Ужо згуртаваліся журналісты, бяруць у яго каментары. Людзі трохі падыходзяць, вельмі цяжка сказаць, як заўжды журналістаў і простых такіх мінакоў на пачатку акцыі нашмат больш, чым удзельнікаў. Добрый день. Вот першы чалавек, у якога мы возьмем зараз каментар, гэта блогер, які вядомы як Шэры Кот. І як вас зваць? Скажыце, калі ласка, як да вас звяртацца? Дмітрий. Радыё Свабода, мы ў жывым эфіры. І зусім недаўна, некалькі гадзінаў таму мы пісалі пра тое, што Шэры Кот знік, яго ўсе шукаюць, ягоны аккаунт узламаны, і адтуль рассылаюцца нейкія невядомыя паведамленні. Што з вами адбылося? Я об этом на самом деле ничего не знаю, потому что я просто отдыхал за городом, скажем так, спокойно был на дне для того, чтобы попасть вот сюда. Потому что если бы я был со включенным телефоном, ходил по улицам, то наверняка я бы здесь сейчас не стоял. Я это уже знаю, уже не раз это проходили, поэтому я ушел на дно, как говорят, не отвечал ни на какие звонки, у меня все было выключено. Вот, и поэтому, подождите, кто-то звонит. Секундочку, извините. Таксама мы даведаліся, як блогеру Шэраму Кату, якога насамрэч зваць Дмітрий, удалося схавацца ад пераследу праваахоўных органаў. Падыдзем. Спадарня Тацяна. Добрый день. Привітанечка. Тацяна Севярынец, вы удзельнічалі ў папярэдніх акцыях? Так. Як думаеце, сёння людзі прыйдуць? Я вельмі спадзяюся. Ну, не такі ўжо ў нас народ, каб вот яны спалохаліся тым, што северынец такі-сякі тут будзе зараз есці дзяцей на гэтай плошчы. Я не думаю, што яны павераць у гэтыя байкі. І яшчэ раз папярэджваю тым, хто распаўсюджвае гэтыя ганебныя такія плёткі пра сына, яны будуць адказваць канкрэтна за свае ганебныя словы. Таму што больш прынцыпова, больш чыстага чалавека, чым Павел, ну, няшмат такіх знойдзецца. Тут давайте удакладнім, што Тацяна Севярынец таксама маці Паўла Севярынца, і таму першыя словы, якія яна сказала, гэта такія, напэўна, мацярынскія словы. Тацяна, але чаго вы чакаеце вот канкрэтна ад гэтага пратэсту? Ужо 2 разы людзі выходзілі на плошчу. Ці штосьці новага дадалося ў закліках за незалежнасць? Это тое, што пачулі, людзей пачулі. Заклік «Жыве Беларусь», і Беларусь павінна быць незалежнай, пачуты не толькі тут у Беларусі кіраўніцтвам, усімі службамі, але пачуты і на захадзе, пачуты і ў той самай Расіі, да якой нас збіраюцца далучыць. Я хочу сказаць, што галоўны правакатар вось гэтай плошчы, той плошчы, якая была 7-го, 8-го, у нас з'яўляецца Лукашенко і ўрад. Першае, ніхто нічога да сённяшняга дня не ведае, што за нейкія таямнічыя там дарожныя карты. Іх ужо называюць краплёнымі картамі. Чым яны там гуляюцца сёння то ў Сочы, сёння ў Піцеры. Гэта яны правакатары, яны нас правакавалі, што ў нас абудзіўся страх за нашу краіну, за яе цэласнасць, за яе незалежнасць. І мы таму і заяўляем у голас, што мы не хочам ніякага далучэння, ніякай паглыбленай інтэграцыі, ніякага аншлюсу. Мы хочам быць незалежнай краінай. А як ставіцца да слова Александра Лукашэнкі і таксама іншых высокіх чыноўнікаў у Беларусі, якія кажуць, што незалежнасці Беларусі нічога не пагражае, што ў гэтых мапах, пра якія яны кажуць пра інтэграцыю, таксама няма нічога, ніякага палітычнага складніку, а толькі эканамічны. Давяраць? Ведаеце, я хочу сказаць, што менавіта эканамічны складнік прывёў да палітычнага складніку. Таму што я не эканаміст. Я чалавек, які увесь час жыве ў гэтай краіне, і маё жыццё 25 год ужо ідзе пры гэтай уладзе.
І я адчуваю, як з года ў год яно горшае і горшае, як жабракуе, нашы людзі жабракуюць. І таму, канешне, казаць пра тое, што ніякага няма палітычнага складніка не выпадае, таму што верыць, няма веры таму, што кажа Лукашенко. Ён кажа, як калісьці казала моя свекроўка, ой, Лукашеначка ж, ён наш, ён кажа так, як мы. Ён умее гаварыць. А што людзі яшчэ Лукашеначкам называюць Лукашенко? Не, это было давно, это было на пачатку. Зараз яны все клянуць яго. Зараз усе клянуць і думаеш, Господи, Боже ж мой, калі ўжо хто здолее... Тетяна, а давайте падыдзем туды. Давайте падыдзем, вот з'явіліся бел-чырвона-белыя сцягі і гучыць таксама на плошчы воклічы «Жыве Беларусь». Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Утвараецца такі своеасаблівы цэнтр гэтай акцыі пратэсту. Два на плошчы гэтай цэнтры. Адзін такі калядна-святочны, дзе дзеці з бацькамі гуртуюцца вакол ялінкі. І другі гэта людзі, якія прыйшлі на акцыю пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Добрый день. Добрый. А можете себя назвать? Да, Андрей Кудик приехал из Вилейки на акцию, чтобы отстаивать независимость нашей страны. А что и погрожает нашей независимости? Как я считаю, погрожает потеря суверенитета. Сейчас, сегодня в Санкт-Петербурге мы не знаем, чем занимается Лукашенко с Путиным. Ведут какие-то, как нам заявили, какие-то договоренности. Первый раз у них что-то как бы не получилось 8 числа по какой-то причине. Сейчас вот он заявил, что будет снова делать какие-то, не спросив у народа, не спросив у людей, никакого-то просто у меня такое ощущение, что он поставит перед фактом. Ребята, страна продана, вы проснулись в Российской Федерации или что-то в этом роде. Поэтому я не профессионал, не специалист, но по моим ощущениям происходит что-то страшное в стране. И люди, к сожалению, плохо этого до конца не понимают. Люди правильно 25 лет приучили не интересоваться политикой, не интересоваться, что происходит жизнью в Беларуси. Хорошо, поэтому сложно это. В этот момент, я смотрю, 7-8, молодцы люди вышли, было и достаточно много. Хотелось бы, чтобы все-таки белорусы встали и все отстояли свою независимость на этой площади, начиная с этой площади. А чому ви з таким недоверием ставитеся до ідеї незалежності? Вот усё ж таки Лукашенко і чыноўнікі, яны абяцаюць, што будзе палепшана эканоміка, што ў Беларусі будзе больш магчымасцяў прадаваць свае тавары на расійскі рынок, цана на нафту, на газ будзе зноў для нас нізкая. Што вам не падабаецца? Я не верю в эти слова. Исторически, я уверен, что нужно дружить со всем миром. Нам заявляют, что у нас как бы с Россией дружбы, с Европой хорошие отношения. У нас плохие отношения с Европой, откровенно. То есть я не специалист, я это понимаю, вижу. Нам нужно дружить со всеми. Я ничего не имею против русских людей, против еще кого-то. Просто нужно дружить, иметь свои дома и дружить, добрососедские, хорошие отношения. А просто терять свой суверенитет, за которыми наши предки отстаивали, Богом данная наша земля. То есть мы должны ее, мне кажется, отстоять. Спасибо. Дякую вялікі, спадар Андрей. Андрей з Вілейкі. На плошчы з'явіўся Павел Севярынец. Мы супраць перамоваў Лукашенко и Путина. Они ведутся за спиной белорусского народа, тому мы супраць, и мы тут для того, каб выказаць свою позицию. Тое, што мы супраць. Добра, шановне гаспадарства, мы зараз пройдзем трошки далей, каб не перашкаджаць тым, хто каля елкі. У мяне просьба, каб мы трошечки ў той бок рухаліся. Так. Павел Севярынец з'явіўся на плошчы, і вот гэтая акцыя пратэсту яна набыла такі больш арганізаваную форму, з'яўляецца ўсё больш бел-чырвона-белых сцягоў, і па закліку Паўла ўсё ж такі людзі перасоўваюцца далей ад святочнай ялінкі. Сябры, мы, калі ласка, рухаемся трошки далей, каб не быць каля елкі. Я думаю, што цяпер на плошчы знаходзіцца
может быть, некалькі десяткаў чалавек, 100-150, наколькі мне дазваляе мой не надта высокі рост ацаніць, гэта прыблізна такая колькасць, але да самога пачатку гэтай акцыі яшчэ ёсць немало часу. І ну і мы бачым, што людзі ўжо вельмі добра арганізаваныя. Спадар Антончык, можна да вас звярнуцца ў жывым эфіры? Скажыце, калі ласка, а што такога небяспечнага ў інтэграцыі з Расіяй можа быць для Беларусі? Тым больш, што мы яшчэ нават і нічога не ведаем, што там адбываецца, насамрэч, пра што дамаўляюцца. Ведаеце, пад гэтым словом інтэграцыя хаваецца паглынанне краіны. Мы не можам быць роўнымі у імперіі. Мы просто не можем быть. Потом мы идем не ў цывілізацыю, а идем у среднявеччання. Таму для нас гэта вельмі небяспечна. Расія выбрала не дэмакратычны накірунак развіцця, не еўрапейскі накірунак, а як звычайная імперія, яна павінна пашыраць свае калоніі. Таму мы нічога лепш добрага не будзе ў Расіі, таму што мы просто ператварымся ў северо-заходні край ці ў калонію, все. Таму гэта вельмі небяспечна для жыцця просто людзей. Дзякуй вялікі, спадар Антончык, былы дэпутат Верховнага Савета Рэспублікі Беларусь. Папярэджвае міліцыя пра тое, што акцыя не дазволеная. Стаім і чакаем, калі ласка. Мы супраць таго, каб за нашай спіной гандлявалі нашай радзімай. Людзі маюць права на збор паводле Конституції. Люди мають право на збор паводле Конституції. І Конституція обов'язує любого громадянина Республіки Беларусь обороняти незалежність і конституційний лад у республіці. Так що, дорогі сябри, калі ласка, чекаємо остатніх удельників. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Спадар Павел, пакуль у вас невялічкі перапынак у жывым эфіры Радыё Свабода, паракаментуйце, калі ласка, вынікі перамоваў сённяшніх. Лукашенко сустракаўся з Пуціным, нічога мы не даведаліся. Сам факт перамоваў ёсць кепскі. З'явіўся на плошчы Дзед Мороз. Так, сябры. Пацан, мы тебя не чапаем. Хотите балаган, езжайте туда, за городом. Снимайте флаг и все. Я протестую этом митинге. Город для кого? Мы громадяне такие самые, як и вы, разумеете? Вам сказали, идите, будет митинг, будет ОМОН. ОМОн приехал. Вось тут з'явіўся такі чалавек ва ўбранні Дзеда Мороза. Мяркуецца, што гэта правакацыя, і ён такім чынам хоча перашкодзіць, проста унесці сумяціцу у рух дэманстрантаў. Аказваецца, тут у арганізатараў ёсць група «Дружына», якая у такіх выпадках у такіх выпадках дзейнічае. І Павел Севярынец прям асабіста выводзіць гэтага Дзеда Мороза з тэрыторыі, на якой, як ён мяркуе, будуць збірацца удзельнікі акцыі пратэста. Что, вы думаете, гэта ўсё ж таки не сапраўдны Дзед Мороз? Ну, напэўна, не сапраўдны, но ён сказаў, што ён з Украіны. І ён сказаў, што он не за кого, і он з Украіны. Ну все, мы провели Дзед Мороза, да. Все нормально. Дык што з перамовамі? Што з перамовамі? Сябры, тыя перамовы, якія вядуцца, ўжо сам факт іх. Это ёсць злачынства, дзяржаўнае злачынства. За спіной народа нельга размаўляць пра тое, каб прадаваць краіну. Таму мы супраць любых саюзаў з Расіяй, мы супраць любых дарожных картаў, мы супраць інтэграцыі, якая вядзецца. Мы супраць, і мы сёння пра гэта на поўны голас скажам. Супраць. Дякую, сябры. Так, чакаем усіх. Будет сегодня какой-то микрофон предоставляться? Вот я приехал из Витебска. Сябры, сёння будзе, я спадзяюся, што ўсё будзе добра. Мы зараз разберемся сітуацыя, якая тут на плошчы, і мы параемся з арганізатарамі, як працаваць далей, таму што тут вельмі моцна абмяжоўваюць нас па гэтай плошчы, але мы павінны дачакацца людзей, якія падыходзяць. Звычайна на працягу хвілін 40 людзі падыходзяць на плошчу. Добра? Вось, але пакуль мы тут, спадарства, давайце мы гукнем: «Жыве Беларусь! Жыве!
Живе Беларусь! Живе Беларусь! Так, просьба, да. Господарство. Великая просьба. Да. Так, сябры. Я ведаю там. Великая просьба. Так. Сябры, ёсць великая просьба, мы зараз будем чакаць. Ідзе гук? Раз, два, три. Да. Сябры, значит, зараз мы чакаем людей, якія падыходзяць на плошчу. Звычайна па вялікіх акцыях збіраюцца парадка 40 хвілінаў люди. За гэты час мы постараемся з вами абысціся без нейкіх резкіх рухаў, правакацыяў. Мы стаім і чакаем, так, мы можем гукаць, але мы нікога не затрымліваем, нікому не перашкаджаем рухацца і не слухаем антыканстытуцыйных, значит, загадаў, разысцісь і так далее. Мы, грамадзяне Республікі Беларусь, маем право паводле Конституцыі збірацца, мы маем право на мирный протест, и мы обязаны оборонять незалежность Республікі Беларусь, як грамадзяне, паводле Конституцыі. Что и будем зараз рабіць? Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Поехали. Шановні сябри, я зараз зачитаю витримки з Конституції Республіки Білорусь. Павел Северинец нагадаў усім про тое, што ёсць канстытуцыйнае права, якое дазваляе людзям збірацца і выказваць сваё меркаванне, сваё думкі. Гэта ўсё адбываецца на фоне таго, што ходзяць міліцыянты і папярэджвае людзей пра тое, каб яны, наадварот, не ўдзельнічалі ў гэтай акцыі, што гэтая акцыя недазволеная. Кто щенок? Я щенок, вот и мой щенок, старый пень. Дед Мороз працягвае весці трохі дэструктыўную працу і ўсё больш набліжаецца да самога мітынга. Давайте паспрабуем, пакуль яшчэ ёсць трохі часу, пагаворым з людзьмі. Вот Вячеслав Сіўшчык, Алена Толстая. Спадар Вячеслав, вам удалося пазбегнуць і пераследу, і вас не асудзілі, і ў міліцыю не вводзілі. Вы таксама як шэры ход каваліся? Нет, справа в том, что я только сегодня приехал в Минск раніцай, бо я был в Вильне, Варшаве, в Кракове. Там отбылся вельмі паспяховы пикет студентов с Беларуси, Украины и Польши в падтрымку Беларуси и белорусов. Пасля во Львове, где таксама было пикетование консульства Российской Федерации, там было больше 30 человек. Националисты Львова вышли на падтрымку беларусаў, приняли вельмі резкий зворот. Ну а вчора была акция каля посольства Российской Федерации в Киеве, где было 50 человек, абсолютная большасць з якіх гэта якраз прадстаўнікі розных партый, грамадскіх рухаў, активисты Украины. Вот я только сегодня приехал, тому меня тяжко было и переследовать, и отшукать поза территорией Республики Беларусь. Будем глядеть, что сегодня будет зарабиться. Спадар Вячеслав, калі у вас пытаюцца, вот чаму вы ўсё ж таки супраць таго, каб Беларусь інтэгравалася з Расіяй яшчэ больш? Што вы адказваеце? Ну, справа в тым, што я з тых людзей, якія лічаць Касця Каліновскага нацыянальным героем, я лічу, што беларусам якраз прыйшоў час выканаць яго запавет і пазбавіцца тых ілюзій, якія акупанты весь час накидывали на наш народ. Нічого доброго зараз со всходу к нам прийти не может. И сапраўды, любые паперки, подписанные с Россией, любые союзы, любые пагаднения, гэта будучая бедность для белорусского народа и больш страшная рэч. Гэта втягивание Беларуси под российские имперские интересы, это будущие войны, это новые труны и, магчыма, нават третья сусветная империалистичная война. А в звязку с тем, что белорусская нация, на великий жаль, стратила в кожных з двух империалистичных войнаў, якія были не менш по 2 миллиона человек, то боюсь, что за тыя паперки, якія сегодня были подписаны, и за іншыя пагаднения, якія так безвольно
робить Лукашенко, гандлюючи Білоруссю, нам так само прийдеться заплатити він великий кошт. Тому поки ще не поздно, поки ще максимум мирний протест, то білорусам треба ратувати самих себе. І другої альтернативи, окремя вуличних акцій, як би за це не переслідували, на жаль, у нашого народу нема. Тому що супроти нас працює не тільки режим Лукашенка, працює Лубянка. І ось якраз на Заході просто вбивається фраза, що быццам білорусам самим нічого не треба. Забившися про те переслід, який є в Білорусі, забившися про той ГБшний режим, який є, і забившися про моцну поліцейську державу і переповнені тюрми, які є в Білорусі. Тому білорусам треба розлічувати все-таки на самих себе і використовувати, може, опошні шанси мирних вуличних акцій. Дякую великий, Вячеслав Сихчик. Это рух солидарности разом. Теперь уже можно сказать, что акция протеста фактично почалася. Есть уже падрыхтаваныя слоганы, якія люди выкрикивают усе разом. Я зараз попрошу зробити трошки ширейше коло і трошки підвести в бок горизонту Білтелекома. Ми чекаємо людей, які ще підходять. Поки що ми не будемо починати мітингу. У нас у 18:30 переход на місце проведення мітингу. І є вельми велика просьба до тих людей, які готові допомогти з організацією ахови і безпеки. Коли ласка, зверніться увагу, підійдіть до мене, хто готовий з молодих, пожадано здорових таких хлопців, прийняти уділ у цій групі. У нас є біля 15 чоловік на місці, просьба зараз підійти і долучитися. Окромя того, сябри, є пропанова. Коли тут є люди, які готові заставатися на завтра, коли є люди, яким потрібна ночівка у Мінську, і є люди, які готові предоставити свою ночівку удільникам з регіонів, то, коли ласка, підходьте так само до мене, представник консервативно-християнської партії, проведе запис і удокладнення. Коли хтось потребує ночлегу сьогодні на завтра, то, коли ласка, підходьте. Я нагадаю, что мы на Кострической площади Радио Свобода веде живую трансляцию з акции протеста супроть поглибленной интеграции з Россией. Коли ласка, долучайтеся до наших стримов на социальных сетках, подписывайтесь на наши каналы. У кожной социальной сетки есть Радио Свобода. Знайдите, вы будете иметь самые опошние новины про то, что отбывается у Беларуси и у свете. Сама акция еще не почалася як такая, але люди уже на площі. З політиків тут присутніший Павел Северинець, один з лідерів білоруської християнської демократії. Як ми це звичайно робили 7 і 8. А от зараз послухаємо, хто тут є. Чи є люди з Пінську? Чи є люди з Вітебську? О, Вітебськ мощнее. Чи є Бересте? Чи є Могилев? Гомель! Молодечно! Городня! Минск! Дякую велике всім, Мінчуки поки що в більшості. Перелічили некальких городов, сапраўды люди приїхали з усієї Білорусі. Ми навіть почали свій стрим з молодого чоловіка, який приїхав з Вілейки. Послухаємо, що каже Павел Северинець. Запотребувати свободи для всіх тих людей, які знаходяться або на Крестіна, або затримані, зняті з техніків. Таким чином, Урбановичу свободу! Григенчи свободу! Вінярському свободу! Афнагелю свободу! Веремієнку свободу! Саранчукову свободу! Козлову свободу! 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 Это прозвище тих людей, які були затримані після уділу у акціях протесту і тепер знаходяться у зняволенні. Некоторі з них були затримані якраз напередодні цієї акції, але некоторі політики все ж таки знаходяться на площі. Це і Павел Северинець, лідер БХД, це Юрацький Баревич з Руху за свободу, Вольга Ковалькова з Білоруської християнської демократії. Так само на площі Алена Анісім, була депутатка Палати представників, керівниця
гэта таварыства беларускай мовы. І мне таксама перадаюць, што на плошчы ёсць і Мікалай Статкевіч. Трошки ширэйшае кола, каб было бачна, наколькі нас шмат. Паўтарую яшчэ раз, мы не перашкаджаем бацькам, дзецям святкаваць, што яны лічаць патрэбным. Але мы людзі, Як любая акцыя, цяпер яна шырока вельмі асвятляецца блогерамі. Вот просто цяпер у нашай камеры відаць блогера Сергея Ціхановскага. Гэта блог «Краіна для жыцця». Ён вельмі часта прыходзіць на акцыі пратэсту і таксама робіць жывую трансляцыю. Жыве Беларусь! Жыве! Ну і вакол процьма людзей з тэлефонамі. Сябры, мы выступаем за тое, каб вас не посылали воевать на Донбасс, у Сирию, Ливию и хоть якія іншыя часткі планеты, гінуць за чужие інтарэсы. З'яўляюцца плакаты, самаробныя плакаты. На папярэдніх акцыях былі невялікія інцыдэнты з тым, што некаторыя удзельнікі прыходзілі з плакатамі, ну, не вельмі такімі прыязнымі надпісамі у дачыненні да Расіі. Людзі свабодна досыць выказваюцца. Альбо разгонять удзельников этой акции. Не выполнять незаконные, антизаконные, антиконституционные загады. Вы люди, кем маете право выбора. Преступный режим. Потом этот режим напал на Грузию в 2008 году. Гибли грузины. Не устраивайте, не робите провокацию. Не робите никаких скандалов. Напал на Украину, забрал Крым. Это банда. Павел Северинец тлумачыць, як трэба сябе паводзіць падчас акцыі пратэста. Людзі спакойна стаяць. Вот спадар Алесь Марачкін, вядомы беларускі мастак, таксама прынёс свой новы малюнак. Спадар Алесь, пра што ваша новая карціна? Ну, гэта, значит, такі малюнак, дзе кожны можа напісаць свой водгук. Вот. Ягоныя высловы, нахрана нам такі саюз. І вот бачыце, тут сцяжок расейскі, а ўжо павалены, і вот тут вочы Пуціна, і там роспіс яго. І он аж вочы закрыў. Так, кажуць, не глядзячы. А як вы самі ставіцеся вот да гэтай ідэі, што Беларусь можа інтэгравацца з Расіяй? У такім плане, як гэта бачыць Лукашенко, я супраць. Дружыць трэба з многімі людзьмі і з краінамі, але не так, каб наша знікла незалежнасць. Вот, поэтому мы сегодня тут за незалежность Беларуси, за ее самостойность. Вот что самое главное. Алесь Марачкін, вядомы беларускі мастак, які найперш вядомы таксама і сваёй палітычнай творчасцю. І вот сёння ён прынёс такую карціну. Давайте паглядзім, з якімі яшчэ плакатамі прыйшлі людзі. Людзі добра падрыхтаваныя, ёсць і плакаты, і вельмі шмат бел-чырвона-белых сцягоў. Часта адзначаюць, што на такія акцыі пратэсту выходзяць людзі розных пакаленняў. Сёння працяг обороны незалежнасці, якую мы баронім. Выступае актывіст Алесь Шахольскі. Завтра у 14 гадзін на гэтым жа самым месцы працяг мітинга. Еще раз, завтра, 21-го, у 14 гадзін працяг нашего митинга в оборону незалежности. Будут подтягиваться регионы. Закликаю Мінчуков перапосціць у сетках так само. 21-го, 14 гадзін. Чекаю вас завтра так само. Ну, першыя два мітынгі 7 і 8 снежня, яны таксама вот прайшлі такімі парнымі. І заўтра мы таксама будзем весці жывую трансляцыю мітынга супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Ён, напэўна, будзе трохі карацейшым, пакуль запланавана, што ён будзе цягнуцца прыблізна 2 гадзіны. Чалавекам дапамаглі такім чынам. Так что, сябры тыя, хто з Менску, ёсць вольныя месцы, ёсць магчымасць прыняць людзей, просім вас дапамагчы.
Сябры, зараз я трошки скажу про тое, што будзе пазней. Мы павінныя будзем у раёне 18:30-18:40 перайсці на месца правядзення мітынгу. Пакуль што у нас збор на гэтым месцы. Мы збіраемся і чакаем людзей. Мы просім усіх, хто бачыць стрымы, мы ведаем, што это зараз десяткі тысячаў людзей. Просім вас, заклікаем адным словам: долучайся! Долучайся! Мы плануем сёння правесці мітынг з урачыстымі спевамі нашых нацыянальных гімнаў. Мы плануем зачытаць зварот кіраўніцы Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Івонкі Сурвілы. Мы плануем паслухаць дэпутатаў незалежнасці, якія забяспечылі для Беларусі незалежнасць. Мы плануем паслухаць лідараў партый і рухаў, а таксама зладзіць пэўны вольны мікрафон. Усё гэта будзе на месцы мітынгу, сябры. А зараз давайте гукнем, каб нас пачулі тыя, хто вакол і яшчэ не вырашылі далучыцца. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Давайте зробім яшчэ невялічкую пераклічку. Сябры, калі ласка, скажыце, хто удзельнічаў у акцыях 7-8? Падыміце рукі. Дякую, нас шмат. А хто прыйшоў без акцый 7-8? Хто не удзельнічаў, іх ёсць такія? Падыміце рукі. Вот за мной адразу стаіць блогер Сергей Тихановский, «Краіна для жыцця». Ён такі вялікі вельмі чалавек і кажа, што тут ён налічвае 300 чалавек. Я не бачу, не магу сказаць, але некалькі сотень на Кастрычніцкай плошчы цяпер дакладна ёсць. Гэта людзі, якія прыйшлі далучыцца да пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Я вот бачу, што вы вельмі натхнёна тут удзельнічаеце. І я, по-моему, пачула, што вы з Віцебска прыехалі, так? Да, так. А што вы так далёка паехалі? Чаму сюды? Я так не смогу ничего сказать. Не зможете? А расскажите, коли ласка, что вы думаете про идею «Радио Свобода»? Мы в живом эфире. Свободу я ложу. Ну, тогда я буду говорить все, что я думаю. Скажите, что вы думаете на конт интеграции Беларуси с Россией? У нас требования такие. Немедленная отставка Лидии Ермошиной и всего Центризбиркома. Это первое. Второе. Предоставить оппозиционным силам и независимым блогерам 1 час в телеэфире на нашей гостелерадиокомпании «Беларусь-1». То есть 1 час ежедневно, чтобы был предоставлен независимым СМИ. Третье. Можем! Верим! Можем! Верим! Можем! Але вы можете казать, вас будет шумно. Организовать... Так ничего не слышно будет. Организовать круглый стол оппозиционерам и независимым блогерам. Организовать круглый стол с представителями власти и еженедельно встречаться и решать какие-то вопросы. Вот. Ну и главное наше требование – это к Александру Лукашенко, чтобы он не выдвигал свою кандидатуру на следующие выборы. Ему уже достаточно, 25 лет, по-моему, достаточно. Нужно дать дорогу молодым, те, которые имеют крепкие семьи, которые знают несколько иностранных языков, которые имеют несколько высших образований. Я думаю, в Республике Беларусь найдется не один такой человек. Надо среди этих людей устроить конкурс, на конкурсной основе выбрать несколько представителей, и пусть народ за них проголосует. И это будет честно. И выборы должны быть абсолютно честными и прозрачными. Вместо того, чтобы устраивать парады там всякие и строить гребные каналы, надо на каждый избирательный участок установить веб-камеры, онлайн веб-камеры, чтобы каждый гражданин Республики Беларусь мог по интернету посмотреть на любую камеру и посмотреть, что происходит на каждом участке. И самое главное, подсчет голосов. Тоже никуда не убегать в какие-то неизвестные комнаты, а подсчет проводить под камерами, как в банках. Когда ты приходишь в банк, и ты ничего не можешь там
сделать, потому что везде камеры на тебя. Ты ничего не можешь сделать. Так и тут. Проводить подсчет под камерами. Дзякуй вялікі, гэта сапраўды актуальна, асабліва таму, што ў нас нядаўна былі выбары ў палату прадстаўнікоў. А як вас зваць, скажите, калі вас? Я хотел... Ну ладно. Вы можете представиться? Что ж, Александр Дубровский. Дзякуй вялікі, Александр Дубровскі з Віцебска. Людям ёсць што сказаць, і яны гатовыя доўга пералічваць тыя праблемы палітычныя, эканамічныя, сацыяльныя, якія яны бачаць у Беларусі. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Нагадаю, што мы знаходзімся на Кастрычніцкай плошчы. Тут мае адбыцца акцыя пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Людзі ўжо сабраліся, тут ужо ёсць палітыкі: Павел Северынец, Юрась Губарэвіч, Рыгор Кастусёў з Беларускага народнага фронту, Алена Анісім. Але, як сказаў Павел Северынец, сама акцыя яшчэ не пачалася, яна мае пачацца з мітынгу, і пасля мяркуецца, што людзі калоннамі, гэта некалькі сотень чалавек, які цяпер сабраліся, яны рушаць па вуліцах Менску. І, можа быць, пры канцы акцыі, прынамсі так абвяшчалася раней, будзе арганізаваны ланцуг незалежнасці. Ён быў, першы раз адбыўся 7 числа, 7 снежня. Гэта было такое вельмі прыгожае відовішча. Людзі браліся за рукі і уздоўж праспекта выстройваліся такім натхняльным вельмі ланцугом. Добрый дзень. Ну, трэба вас запытацца про тое, што вы думаеце, напрыклад, чым Беларусь адрозніваецца ад Расіі? Ну, мы зусім іншы народ, то бок у нас і іншая ментальнасць, і свае традыцыі, свая гісторыя. Ну, у нас ёсць, канешне, агульная гісторыя гадоў 200, але ў астатнім мы іншы народ. Ну, але раз мы такія добрыя людзі, і беларусы, і расейцы, чаму б не аб'яднацца і не жыць разам у адной дзяржаве? Ну, адна справа гэта добрыя людзі, адна справа гэта сябраваць, а зусім іншая справа гэта быць адным народам. Мы ж не жывем з нашымі сябрамі, мы ж бачымся час часу і ўсё. Вам усё падабаецца, што цяпер у Беларусі адбываецца, якая Беларусь цяпер? Ну, скажам так, магло б быць лепей. А што б вы зрабілі лепш, скажыце? Ну, як мінімум, складанае пытанне, шчыра кажучы. Як мінімум, я б хацеў, каб больш людзей магло сабрацца вось так проста, без усякіх заяваў, просто прыйсці, сабрацца і правесці мітынг, шэсць, ну, вось, без усякіх пытанняў. Дзякуй вялікі. Адзін з удзельнікаў акцыі пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Пакуль сама акцыя не пачалася, выступаў трохі Павел Северынец, тлумачыў проста, як сябе паводзіць, арганізаваў людзей вакол сябе. Цяпер спяваюць песні. Павел Северынец папярэджваў, што такое будзе. Што адбываецца, штосьці раздаюць? А што гэта вы раздаеце, Павел? Спяваем. Это тэксты спеваў. Тэксты спеваў, сябры. Вот адным з пунктаў гэтай акцыі будзе сумеснае спяванне. Гэта старая традыцыя, сапраўды яна цягнецца яшчэ з 90-х гадоў, калі людзі збіраліся разам на разнастайныя акцыі і спявалі песні. Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Каля святочнай ялінкі зрабілі гучней музыку. Калі мы толькі прыйшлі сюды на плошчы, яшчэ не было самой гэтай акцыі, і людзей было, яе удзельнікаў было вельмі мала, але плошча была запоўненая бацькамі з дзецьмі, якія сюды прыйшлі святкаваць Новы год, каляды. Павел Северынец досыць рацыянальна падзяліў гэтую плошчу на дзве часткі, папярэдзіў людзей, каб яны не падыходзілі да ялінкі, дзе сапраўды былі маленькія дзеці.
І цяпер усе чакаюць, пакуль збярэцца больш людзей і можна будзе пачаць мітынг. Можна до вас звярнуцца? Я сама журналист. Вельмі шмат чырвона-белых сцягоў, як на такую колькасць людзей. Людзі падрыхтаваныя, было некалькі цікавых плакатаў. Русь и Россия это одно и то же. В Беларуси и Россия одно и то же были? Нет, Русь и Россия это одно и то же. И вы кричите «Живе белая Россия». У вас ума нет. Вось ёсць і такія меркаванні в удзельнікаў. У них было бы как у нас. У них хватило ума отказаться от названия Малорусского. А у вас не хватает ума отказаться от названия белые русские. Дайте свой... Людзі атрымліваюць паперкі з тэкстамі песняў, якія будуць спяваць. І робяць такую адмысловую пераклічку. З некалькіх гарадоў прыехалі удзельнікі. Вітаем славный город Несвиж! Слава Несвижу! Слава! Вітаем славную городню! Гаспадар Ігор, добрый дзень. Радыё Свабода ў прамым эфіры. Добрый дзень. Хочам спытаць у разумнага чалавека, як вы пракаментуеце сённяшнюю сустрэчу Лукашэнкі і Пуціна? Штосьці новае мы даведаліся? Што вы, можа быць, новае? З той інфармацыі, якую атрымалі мы, грамадзяне Беларусі, там каментаваць няма чаго. Як мы зразумелі, што Лукашенко пашоў на саступкі, засталося па іхных словах толькі 3 пункты, 3 дарожныя мапы, якія трэба ўзгадняць. А гэта значыць, што ўсё астатняе Александр Лукашенко падпісаў. Гэта сведчыць пра тое, што Беларусь паціхоньку здаюць у лапы расійскай імперіі. Але ж кажуць, што там толькі пра сельскую гаспадарку, пра прамысловасць, што там нічога палітычнага. Ну, зразумееце, што з 30 там з лішнім пытанняў... 31 дарожная мапа. 28 дарожных мапаў узгаднілі. І калі ад народа, беларускага народа хаваюць праўду, адназначна там ёсць пагроза незалежнасці Беларусі. Там ёсць пагроза. Таму што калі бы там нічога не было такога сакрэтнага, то што хаваць ад беларусаў? Хай бы адкрыта сказалі, што вось гэта ўзгоднена, гэта яшчэ засталося. Для Лукашэнкі асноўная пагроза – гэта не атрымаць датацыі ад продажу нафты расійскай, не атрымаць зніжку на газ, бо мы бачым, што эканоміка разваліваецца. Калі яшчэ атрымаюць павышэнне па коштам на газ, на нафту з расійскага боку, то беларускую эканоміку чакае калапс. Это не пустыя словы, это ёсць пэўныя разлікі. І Лукашенко нічога не будзе заставацца, як проста здацца у кепчары расійскай імперіі. Таму мы сёння павінны тут сказаць, што мы гатовы абараняць незалежнасць Беларусі. І мы павінны звярнуцца і да еўрапейскай супольнасці, мы павінны звярнуцца да сусветнай супольнасці, што у такім выпадку расійскія танкі акажуцца на мяжы з Польшай, а да Варшавы застаецца 150 кіламетраў. Расіяне рыхтуюцца цалкам да таго, каб увесці свае войскі на тэрыторыю Беларусі. Мы добра валодаем інфармацыяй, што на мяжы з Беларусю размяшчаюцца вайсковыя фармаванні расійскія, яны размяшчаюцца ў паходным парадку. І уявіце, што каля 150 танкаў у некалькіх кіламетраў ад мяжы з Беларусю стаяць, ужо нагатове. Таму гэта не пустыя мае словы, гэта словы заклапочанасці сітуацыі. І ў такім выпадку беларусам нічога не будзе заставацца, як толькі рыхтавацца да партызанскіх атрадаў. Гэта я кажу на поўным сур'ёзе. Іншага выйсця мы бачым няма, што Лукашенко рыхтуе Беларусь да здачы, і яго, на маю думку, засталося неўзгодзена толькі тыя пытанні, якія б Лукашенко задавальнялі у фармаце яго уладных паўнамоцтваў. Вось калі расійскі блок знойдзе такі фармат і Лукашенко задаволіць уладныя паўнамоцтвы або ў складзе расійскай імперіі, або ў складзе так званай саюзнай дзяржавы Беларусі і Расіі, або ў фармаце
улады ў Беларусі і калі будуць яму гаранты, што гэтыя ўладныя паўнамоцтвы перададуцца і небяспека перададуцца яго сям'е, яго блізкім родным, то Лукашенко пагадзіцца на ўсё, што ўгодна. Дзякуй вялікі, вельмі сумная перспектыва, якую намаляваў Рыгор Кастусёў, Беларускі народны фронт. Спадар Кастусёў, былы кандыдат у прэзідэнты Беларусі. Давайте паглядзім, пакуль яшчэ мітынг не пачаўся, давайте пройдземся вакол, пакажам вам, як это ўсё выглядае, як это адбываецца. Павел Северынец папярэдзіў, што хутка будуць перасоўвацца да месца правядзення мітынгу. Ёсць сярод сцягоў, якія людзі прынеслі, у асноўным, канешне, гэта бел-чырвона-белыя сцягі, але таксама ёсць і сцягі палітычных рухаў, народнай грамады. А вот ёсць нават сцяг Полацка, людзі прыехалі проста са сцягамі сваіх гарадоў. Так ужо нават банальна было б казаць, але моладзі сапраўды вельмі шмат, прычым шмат вельмі маладых людзей, якія, можа быць, нават і не маюць 18 гадоў. Да мітынгаў Навальнага, на які выходзілі школьнікі, гэта не так ужо і падобна, але моладзі тут хапае. Вот, калі мы выйшлі з цэнтра гэтага мітынгу, бачым, што і па ўсёй плошчы штосьці адбываецца. Вот там ёсць нейкая група, штосьці там ёсць. Зараз падыдзем, самі паглядзім, што там. Я пришел, во-первых, выразить на площадь, выразить свое мнение. Что я, например, против вот бело-красных-белых флагов. Видите, с какими Тут флагами? інший мітинг. Флаг Победы, который был вооружен в апреле 1945 года над Берлином. Кто развязал Вторую мировую войну, вы знаете? Кто развязал Вторую мировую войну? Я вот с девушкой общаюсь. Нет. Потом с вами. Потом с вами. Вы знаете, кто развязал вот эту войну, о которой вы гордитесь, победу в ней? Надо с ними разговаривать. Подобные на вас не развязали. Развязал Сталин вместе с Гитлером. Да. Это сказка. 29 числа был подписан. Спрабую паглядзець, што напісана на плакаце ў гэтага чалавека. Так, ну у яго напісана «Расія і Беларусь – адзін народ». Пакуль што ягонае выказванне цікавіць толькі журналістаў. Людзі да яго далучаюцца хіба толькі для таго, каб паспрачацца з ім. Вот маладыя людзі са сваёй музыкай. Са сваім плейлістом, які, прынамсі, калі мы падышлі, пачаўся з Віктара Цоя. А там яшчэ ў гэтай групы вельмі цікавы нейкі сцяг, таксама з серпом і молатам. Хутчэй, гэта такі тролінг, які і выклікае адпаведную рэакцыю у людзей, якія прыйшлі на акцыю пратэста. Вот яшчэ адна з актывістак, бачылі яе на папярэдніх акцыях. Спадарня Светлана, калі я не памыляюся, вас зваць. Радыё Свабода, мы ў жывым эфіры. Што вы хочаце сказаць сваім плакатам? А яны там нешта сустракаюцца, дамаўляюцца, да, не ведаем, пра што дамаўляюцца. А я прапаную дамовіцца менавіта так. Мы жывем у сваёй краіне, яны жывуць у сваёй краіне, а паміж намі сапраўдная мяжа. А як можна ўсталяваць гэтую мяжу? Вы думаеце, гэта магчыма цяпер? Столькі гадоў Беларусь і Расія жывуць без мяжы. Ну чаму не? Яна ж мяжа, прынцыпе, есть фактычна. Засталося толькі кантроль на гэтай мяжы павярнуць. Усё. Ну, не. А як жа мы тады будзем за газ плаціць, за нафту? Дорага ўсё будзе, людзі не змогуць камунальныя паслугі. Будзе дорага, да. Але як іншыя плацяць? Іншыя таксама купляюць газ у Расіі, але чамусь яны не ўступаюць у саюзы з ёй. Значыць, не абавязкова гэта рабіць. Неяк жа жывуць, мы будзем жыць, што мы горшыя за іншых. Думаеце, вот гэтыя мітынгі дапамогуць абараніць незалежнасць, калі ёсць для яе пагроза? Ну, скажем так, я вельмі веру, што гэта неяк паўплывае. Вельмі веру. Але калі б не верыла, то напэўна б не выходзіла б. Дзякуй вялікі, спадарня Святлана Каваленка.
Святлана Коваленко вот з таким плакатам і з такой перакананасцю у тым, як трэба уладкаваць лёсы Беларусі і Расіі, выйшла на акцыю пратэста, а ўжо калонна рухаецца. Не буду казаць, колькі людзей прысутнічалі, гэта сотні чалавек. Я б вот наўскідку сказала, што 500. Падыдзем бліжэй да Паўла Севярынца, пакуль мы рухаемся у самы цэнтр гэтай калоны. Калі ласка, нагадаю вам, далучайцеся да нашых стрымах на ўсіх сацыяльных сетках, якія толькі ёсць у Беларусі. Мы ёсць паўсюль, і ВКонтакте, і на Фейсбуку. Мы ёсць на YouTube, у нас ёсць сайт Свабода.орг. Все самые цікавыя, самые апошнія навіны шукайце там. Ну і, канешне, наш стрым, жывую трансляцыю з таго, што адбываецца ў сталіцы Беларусі проста цяпер. А проста цяпер сотні людзей, якія пратэстуюць супраць паглыбленай інтэграцыі Беларусі з Расіяй, выйшлі на вуліцы Менску і ідуць цэнтральнымі вуліцамі, выказваючы свой пратэст. На пачатку акцыі падыходзіў супрацоўнік міліцыі, які ў мегафон усіх папярэджваў. Вельмі классное рэха на проспекте Незалежности. Давайте выпробуем его, как почули во всем Минску. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Сябры, трошечки... Спынілася, бо хацелі даведацца, што кажа Павел Севярынец. Мы цяпер у калоне пратэстоўцаў рухаемся на плошчу Незалежнасці, дзе адбудзецца мітынг. Долучайся! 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 Незалежность. Далее шествие по городу. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Супрацоўнік міліцыі падыходзіў на плошчы на пачатку акцыі і папярэджваў усіх удзельнікаў пра тое, што акцыя недазволеная і людзі могуць быць пакараныя за удзел у ёй. Падчас папярэдніх акцый 7-8 снежня нікога не затрымлівалі, але шмат людзей выкрикалі ў міліцыю пасля гэтага. Некаторыя людзі атрымалі штрафы, а некаторыя нават і суткі. Волі, лепшай! Землі, волі! Землі! Волі! Землі! Волі! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Акцыі пратэсту прымеркаваныя ці проста супадаюць з сустрэчамі паміж беларускім і расійскім прэзідэнтам. Владимир Лукашенко, Александр Лукашенко, выбачаюся, і Владимир Путин сёння таксама сустракаліся ў Санкт-Петербургу. Меркавалася, што будзе пастаўленая нейкая кропка ў пытаннях інтэграцыі, але яны самі гэтую сустрэчу не каментавалі. А вось міністр эканамічнага развіцця Расіі Максім Арэшкін, які фактычна адзіная крыніца інфармацыі пра тое, што знаходзіцца ў гэтых інтэграцыйных паперах, ён распавёў, што з 31 інтэграцыйнай мапы 28 ужо засверджаныя. Яны тычацца нібыта толькі эканамічных пытаннях, і засталіся толькі 3. Вот мы зашли у пераход, і тут вельмі гучна людзі выгукваюць «Жыве Беларусь».
Так вот, засталіся тры галоўныя сферы, у якіх не могуць ніяк дамовіцца Беларусь і Расія. Гэта пытанне тарыфаў на нафту, газ і таксама як узгадніць падатковае заканадаўства паміж краінамі. І таксама, конечно, ўсіх затурбавала ўчорашняе выказванне Владимира Путина, прэзідэнта Расіі, падчас прэсавай канферэнцыі, калі ён фактычна паставіў Беларусю такія, найперш прэзідэнта Беларусі, перад такім жорсткім выбарам, што таннай нафты, таннага газу ўжо не будзе, калі не будзе больш глыбокай інтэграцыі. Пачакаем, пакуль цэнтр калоны на чале Павел Севярынец выйдзе на праспект. Самой ідэі інтэграцыі Беларусі і Расіі вельмі шмат гадоў, як мінімум 20. І першапачатковыя пагадненні яны ўтрымліваюць нашмат больш жорсткія пункты. Там гаворыцца і пра агульную канстытуцыю, і пра агульны парламент, і пра агульны банк. Але калі задаваліся пытанні беларускім чыноўнікам на працягу гэтага апошняга году, калі пытанне інтэграцыі стала найбольш востра, яны ўсе кажуць пра тое, што цяпер абмяркоўваецца толькі эканамічная інтэграцыя. Што найбольш палохае, турбуе людзей, гэта тое, што ніводзін з дакументаў з гэтых 31 дарожнай мапы, які ўжо год рыхтуюцца двума дзяржавамі, нічога не было апублікавана, і людзі не ведаюць, што ўласна абмяркоўваецца. Сябры, мы рухаемся организованно и спокойно. Добрый день, спробую прочитать, что у вас на плакате написано. Долучаются до нашего шествия. Брат у брата пускающих грады мне не брат. Гэта явно звязано с конфликтом, які мае Расія з Украінай. Так. А што вас турбуе ў гэтым канфлікце? Чаму вы менавіта гэты плакат вынес? Думаеце, можа штосьці паўтарыцца падобна? Потому что той, кто стреляет украинцев, братом нам быть не может, потому что браты нам украинцы более за русских. А вы белорус? Да. И что думаете наконт того, что як Россия поводит себя в Украине? Надто дрэнна там себе поводится. Думаете, у Беларуси может такое паўтарыцца? Ну, думаю, что менавіта такого не, але ж усё магчыма. І гэта надо папярэджваць. Дзякую. Вот один з удзельнікаў нагадвае удзельнікам акцыі пратэста супраць інтэграцыі з Расіяй пра той ваенны канфлікт, які мае Расія з Украінай. Жыве Беларусь! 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 Ніяких союзов з імперською Росією! Ніяких союзов з імперською Росією! Ніяких союзов з імперською Росією! Сябры, давайте еще раз
закликаем до вызволения политичных вязнев. Я буду называть их Колона прозвища. протестовцаў супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй рухаецца па вуліцах Менску. Урбановичу, Венерскому, Вы удзельнічаеце? Гэта прадстаўнікі моладзевага блоку, якія вызначыліся падчас папярэдніх выбарах у палату прадстаўнікоў вельмі крэатыўнымі акцыямі, а цяпер вы удзельнічаеце? Ну, конечно, натуральна, прыйшлі 18:30, якраз калі калона пачала рухацца, на пачатку ўзначалілі, але его зараз чакаем, каб людзей падбадзёрваць ззаду, так сказаць. Скажыце, маладых людзей увогуле хвалюе гэтая тэма палітычная? Ну, слухайте, шчыра кажучы, цяжка сказаць, у сэнсе, што ніхто як бы не дае нармальнай інфармацыі, мы ўвогуле не ведаем, ці будзе ў нас гэтая незалежнасць, ёсць пагроза ці няма. Але, напрыклад, вось я выйшаў таму, што натуральна я маю права выходзіць на вуліцы, калі я чымсьці незадаволен, да? І мяне гэта хвалюе тэма, я хачу ведаць больш інфармацыі, як думаю, як і астатнія маладыя людзі. Алана, можно попросить вас долучиться? Станислав Шашок, Алана Гибрімаріям, вы были кандидатами у депутаты палаты представников. Почему у вас была кампания, якая была ориентована на молодь? Вы ж явно ходили шмат по интернатах. Молодь белорусская увогуле цікавіцца политикой? Ну, я могу сказать, что по моему адчуванню не мінімальна, тому що, ну, напевно, такі, якби, мови створені, каб їм було не цікаво. Яны, ну, думають більше про себе, про свою будущину, а не про політичне становище. Ми старалися, якби, розтлумачити, чому це важливо, що політика тичиться кожного. Да, мы хотели донести до их, что коли ты не будешь цікавиться політикой, політика зацікавится тобой. Вот, тому мы лично... А можно мы пойдем? Что? Можно мы пойдем? Да, конечно. Так, Потому что палітыка гэта таксама важна, гэта залежыць, гэта, па-першае, гэта рашэнні, якія прымаюцца ў дзяржаве, гэта законы, і чаму вось мы ўвогуле пайшлі моладзевым блокам на выбары, тому што натуральна склалася такая абстаноўка, што, ну, сапраўды пачалі прымацца антимоладзевыя законы, вось, і мы хочам жыць у этой краіне, хочам, каб былі нармальныя умовы, каб просто было можна маладым людзям нармальна існаваць, да? А скажите, гэта правда, что вот 20-гадовыя беларусы, яны ў асноўным карыстаюцца ВКонтакте, слухаюць расійскую музыку, глядзяць расійскае тэлебачанне, читаюць расійскія СМИ? Ну, я думаю, что так, потому что натуральна мы у расійскім інфаполе, яны, як гэта сказаць, да, производзяць больш прадукту, і, ну, конечно, звычайная справа, так. Ну, і сацыялагічных даследаванняў такіх няма, мы можам толькі, як бы, гаварыць аб тым, што мы бачым сярод сваіх знаёмых, сярод, ну, тых, кого мы апытваем, але, ну, вядома, што ў Беларусі, як бы, дадзеных няма, каб, ну, дакладна сказаць, так, ці не, але па адчуванням, да. І як вы да гэтага ставіце? Ну, конечно, негатыўна, мне здаецца, у нас ёсць шмат чаго свайго, но, як бы, унікальнага, і было бы круто, калі бы расійскае інфаполе было не такое шырокае, не так моцна ўплывала на моладзь, але зараз мы можам толькі, як бы, вось так паказаць, што у нас ёсць сваё слова, ёсць свая культура, і мы хацім быць асобна, незалежнымі, крочыць у будучыню, як бы, Беларусі суверэннай, а не залежнай ад кагосьці. Слухайте, а як вам такі вот олдскульны фармат мітынгаў, калі людзі надзяваюць на сябе сцяг, спяваюць нацыянальныя песні і ходзяць ад адной плошчы да другой? Ну, прикольна, у сэнсе, што прикольна і па олдскулу, але вось хлопцы з моладзевого блоку прынеслі музыку сюды, і, ну, мы з дапамогай музыкі спрабуем неяк амаладзіць, так сказаць, гэты движ, да, мы ўвогуле тут, як бы, не ходзім з сумнымі тварамі, не спяваем магутны Божа, там не плачам, але, ну, мы радуемся, пакуль не плачам, да, мы радуемся, таму што, ну, хаця б зараз мы можам выйсці, да, і заявіць тут аб сваіх правах, сказаць, што мы можам збірацца на вуліцах, і што пора неяк дзяржаве ўжо прыслухоўвацца да нашых грамадзян, таму што калі нашу дзяржаву сальюць, то ад гэтага добра не будзе ні нам, ні нават кіраўніцтву, гэта, ну, зразумела. Да, ну, я могу дадаць толькі, што я згодна, што фармат, магчыма, уже састарэлы, але ўсё роўна, як бы, ён збірае людзей, таму што, ну, напэўна, таму што у нас няма магчымасці выходзіць вольна на вуліцы і вольна выказвацца. Чаму вы нічога не прыдумаеце іншага? Мы, як бы, прыдумалі, але... Мы адпрацавалі толькі што кампанію парламенцкую, пакуль мы далучаемся да добрых дзвіжаў, да добрых ідэяў, але ўсё ж наперадзе, мы ж маладыя. Мы вырашылі аб'яднацца, як бы, зрабіць проста, ну, як бы, выйсці і прыйсці на вось тое, што падрыхтавала апазіцыя, тому што вось, ну,
так атрымалася. Потому что мы так само сами оппозиция, да? Все ж таки у нее Не ў класічным, я думаю. але не ў класічным, не ў класічным варыянтам. Мы не класічная оппозиция. Але все ж таки, я думаю, что моладзі зараз не хапае дзвіжу, не хапае іншых фарматаў, не таких стандартных, там, 6 мітынгі, супольнай малітвы і так далей. Калі мы хочам, як бы, прынесці штосьці новае, далучыць моладзь апалітычную, ці моладзь, якая, як бы, палітызаваная, але баіцца, то трэба, як бы, выходзіць за гэтага пузыря, да, і Да, все ж таки трэба больш працаваць, так. І, да, і працаваць не толькі Трэба даносіць, прабач. але і па-за межах там розных парламенцкіх, мясцовых выбораў. Дякую вялікі. Я ўжо ўсё ж таки вас спыню, Станіслав. Дзякуй. Мы і так шмат пагаварылі. Гэта была маладая беларуская апозіцыя, моладзевы блок, так яна і называецца. Пакуль што калона яшчэ рухаецца па праспекце Незалежнасці, як заўжды, беларускія пратэстоўцы выконваюць усе правілы дарожнага руху, спыняюцца на чырвонае святло светлафора. Гэтаму, канешне, спрыяе і тое, што супрацоўнік дарожна-патрульнай службы, ён сочыць за тым, каб нічога не парушалася, а тут вот на прыступках каля будынку камітэта дзяржаўнай бяспекі спынілася Сёння, дарагія сябры, дзень чекіста. У гэты дзень Путін і Лукашенко сабраліся ў Піцеры дзеліць Беларусь. І ў гэты дзень чекіста хай не думаюць яны, што святкуюць сённяшні стан сваю перамогу. Давайте яшчэ раз гучна скажам ім: ганьба! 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 Каля будынку камітэта дзяржаўнай бяспекі спыніліся пратэстоўцы супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Сёння сапраўды адзначаецца дзень супрацоўніка камітэта дзяржаўнай бяспекі. І вот такім чынам вырашылі прывітаць пратэстоўцы гэтых людзей. Тых, хто забіваў людзей у курапатах і па ўсёй Беларусі. Мы патрабуем спыніць палітычны пераслед. Мы патрабуем реформовать и переименовать эту структуру, потому что в Беларуси не может быть службы бяспеки с назвой КДБ. А это будет, потому что живе Беларусь! Живе Беларусь! На прыступках будынку камітэта дзяржаўнай бяспекі, хто не ведае, гэта такі вельмі пампезны будынак з калёнамі стаяць журналісты, вельмі шмат, дзесяткі журналістаў, а пратэстоўцы ідуць па праспекце, спыніліся каля будынку, і вот Павел Севярынец таким чынам вырашыў прывітаць супрацоўнікаў камітэта дзяржаўнай бяспекі. Радыё Свабода ў жывым эфіры. Мы рухаемся ў калоне пратэстоўцаў супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Сотні чалавек з чырвона-белымі сцягамі, плакатамі, са сцягамі сваіх гарадоў, палітыкі з розных апазіцыйных партый і грамадскіх арганізацый прыйшлі сюды далучыцца да гэтага пратэсту. Калі ласка, далучайцеся да нашых стрымаў. Перадаю мікрафон і пасаду вядоўцы свайму калегу Алесю Пілецкаму. Добрый вечер. Так, дзякуем Александры за працу. Яна застаецца з намі таксама. Мы ідзем зараз побач з пачаткам калоны. Падыходзім да будынка Міністэрства ўнутраных справ. Ужо прайшлі будынак КДБ і зараз накіроўваемся туды. Редактор паведамляе мне, што ёсць нейкія непаладкі з сувяззю. Магчыма, калі мы падыдзем бліжэй да плошчы Незалежнасці, сувязь будзе лепшай. Таму заставайцеся з намі, сачыце за тым, што адбываецца. Таксама ў нашым стрыме, на нашых сацыяльных сетках, падпісвайце на тэлеграм-канал, чытайце навіны на сайце. Усё, што сёння адбываецца ў цэнтры Менску, там будзе адлюстравана абавязкова. Бачылі вы, што адбыўся невялікі мітынг ля будынка камітэта дзяржаўнай бяспекі. І вось мы ўжо падышлі на скрыжаванне вуліцы Валадарскага і праспекта Незалежнасці, знаходзімся ля уваходу ў Міністэрства ўнутраных спраў.
на скрыжаванні, чакаем, пакуль запаліцца зялёнае святло, каб перайсці на іншы бок вуліцы. Нагадаю, што Радыё Свабода вядзе жывую трансляцыю з цэнтру Мінску, дзе сёння адбываецца чарговы, ужо трэці мітынг і шэсце супраць паглыблення інтэграцыі з Расіяй. Сённяшняя акцыя прымеркаваная да чарговай сустрэчы Александра Лукашэнкі і Владзіміра Пуціна. Сёння ў абед яна адбылася. У Санкт-Петербургу сустрэліся кіраўнікі Беларусі і Расіі. 1,5 гадзіны яны размаўлялі і зноў жа не зрабілі ніякіх заяў для прэсы і разышліся. Толькі міністр эканамічнага развіцця Расійскай Федэрацыі гаспадар Арэшкін быў вымушаны сказаць літаральна 2 радкі журналістам па выніку гэтай сустрэчы, што ён паведаміў, што засталося падпісаць тры дарожныя, так званыя дарожныя карты з 31. Ну і галоўныя праблемы, галоўныя пытанні, якія пакуль не вырашаныя, гэта пытанні падаткаў, пытанні газу і пытанні нафты. Нам застаецца толькі здагадвацца, што ж было ў тых іншых дарожных картах, якія ўжо падпісалі, па якіх дамовіліся. Ну, пра гэта нагадаю, зноў жа нічога не вядома, змест гэтых дакументаў абсалютна невядома застаецца. І як прэм'ер-міністр Беларусі Сергей Румас паведаміў, што толькі пасля падпісання ўсіх гэтых дарожных карт іх апублікуюць, тады мы зможам пабачыць, што ж яны там падпісвалі. Вось зноў стаім мы, зноў мы прыпыніліся. Зараз чакаем, пакуль рэшта калоны удзельнікаў гэтага шэсця антыінтэграцыйнага пройдзе скрыжавання з вуліцы Валадарскага. Аператор падымае зараз камеру. Спадзяюся, сувязь ужо больш-менш аднавілася, і вы можаце бачыць тое, што тут адбываецца зараз у цэнтры Мінску на праспекце Незалежнасці. Так, вось мне падказвае рэдактор, што сувязь ужо ок, таму сочым. Перад намі сцягі з гербамі беларускіх гарадоў. Перад намі сцягі з гербамі беларускіх гарадоў. Такое ноу-хау акцыі. Калі я быў на адным з арганізацыйных сходаў, дзе збіраліся апазіцыянеры, яны вось такую ідэю прапанавалі, каб паказаць такім чынам, што не толькі жыхары Менску пратэстуюць супраць інтэграцыі, але таксама і жыхары іншых гарадоў. Так, шэсця зноў рушыла. Мы зараз падыдзем самы яго пачатак, самую галаву калоны. Там я ўжо бачыў маладых людзей, якія зноў жа вызначаюцца крэатывам, як і падчас выбарчай кампаніі. Вось вы бачыце адзін з іх плакатаў: «Выбірай быць пасрэднасцю на мове суседа альбо нечым значным на сваёй». Цытата Владзіміра Караткевіча. Таксама актуальная зараз. Калона ідзе зараз вельмі павольна, каб не расцярушвацца на часткі. Вось вы бачыце зараз герб не свіжа у вас на экранах часткова. Таксама далей гербы іншых беларускіх гарадоў. Сённяшні маршрут нагадвае акцыю 7 снежня, прыбачце. Першая акцыя за незалежнасць, абарону незалежнасці. Тады таксама дэманстранты спачатку прайшлі ад плошчы Кастрычніцкай да плошчы Незалежнасці. Дзеля чырвонага касцёла адбыўся мітынг. Ну, мяркую, зараз нешта падобнае у нас будзе адбывацца. Нагадаю, што сёння
як я вже говорив, нагадаю, що сьогодні відбулася зустріча між Лукашенком і Путіним. 1,5 години вона тільки протягувалася, без заяв для преси. І ось, коли буде наступна зустріча, пакуль невідомо. Минулий раз у Сочі вона була одразу анонсована на 20 снежня, то зараз ми не ведаємо, коли наступний раз зустрінуться керівники країн. Відповідно, ми не ведаємо, коли, магчыма, гэтыя 3 дарожныя карты, якія застаюцца на дадзены момант непадпісанымі, будуць падпісаныя. Можна меркаваць, што гэта можа адбыцца яшчэ сёлета, яшчэ да Новага году, да 31 студзеня, таму што Беларусі вельмі важна мець падпісаную дамову па коштах на газ, якая на дадзены момант яшчэ не падпісаная. І дзеючая дамова сканчаецца якраз 31 снежня. Таму Новы год мы мусім адзначаць ужо маючы дамовы на наступны год газавыя. Аднак, нагадаю, пакуль невядома, калі наступны раз кірункі краін сустрэнуцца і калі, магчыма, гэтыя 3 дарожныя непадпісаныя карты будуць падпісаныя. Вось мы стаім на апошнім скрыжаванні перад плошчай Незалежнасці. Перада мной будынак гатэля «Менск». Мы можам ужо зараз туды набліжацца. Сёння удзельнікі шэсця маюць у руках не толькі сцягі гарадоў, з гербамі гарадоў, чырвона-белыя сцягі і плакаты разнастайныя з антыінтэграцыйнымі лозунгамі. Таксама тут ёсць людзі, якія прыйшлі з плакатамі зніклых палітыкаў, у прыватнасці партрэтам Захаранкі. Вядомыя, мяркую вам, апошнія навіны, якія ўжо некалькі дзён на ўсіх беларускіх сайтах можна прачытаць. Прызнанні, новыя прызнанні чалавека, які назваў сябе удзельнікам забойстваў у 99-м годзе апозіцыйных палітыкаў. Падрабязна пра гэта можна пачытаць на сайце «Свабоды», у нашых соцсетках таксама пабачыць. І вось відавочна, што і на удзельнікаў сённяшняга пратэсту эта інфармацыя паўплывала, яны прыйшлі з партрэтамі зніклых. Вось ужо вельмі блізка мы да плошчы Незалежнасці. Зараз мы туды набліжаемся. Дальнейшы маршрут запланаваны такім жа чынам, як і 7 снежня. Мяркуецца, што калона ад плошчы Незалежнасці будзе рухацца ў бок плошчы Свабоды. Паглядзім, як гэта будзе магчыма сёння. Мы бачым, як ці то гэта правакатар, ці то штосьці іншае адбылося. Зараз падыдзем бліжэй паказаць вам. Вынес господарства! Пачакаю усіх! Бачым, як от чалавека. Мне падаецца, што гэта той жа чалавек, які 7 снежня на акцыі спрабаваў умяшацца ў ход шэсця. Яго забрала міліцыя, паводзіў сябе агрэсіўна. Зараз мы бачым, што моцныя хлопцы трымаюць гэтага чалавека. Ён не паводзіць сябе агрэсіўна пакуль што. Цяжка зразумець, што адбываецца. Аднак відавочна канфліктная сітуацыя. Мы ж ідзем далей з удзельнікамі акцыі пратэсту. І вось выходзім ужо на плошчу Незалежнасці. Галава калоны ўжо выйшла на плошчу. Агульным колькасць удзельнікаў можна ацаніць прыкладна 500 чалавек, магчыма, крыху больш.
Ну, гэта прыкладна столькі ж, колькі удзельнічала і у мінулых акцыях, якія прайшлі 7 і 8 снежня у столице Беларуси. Мы выходим, тут уже таксама елка бачная, святочная ілюмінацыя. Нагадаю, што не ўсе арганізатары мерапрыемства, арганізатары гэтай акцыі пратэсту сёння прымаюць у ёй удзел, а пазаўчора былі стрыманы шэраг актывістаў, прыватнасці Максім Вінярскі з еўрапейскай Беларусі, таксама Яўгенов Нагель. Яны былі асуджаныя адразу ж і зараз знаходзяцца на Крэсціна. Выйдуць на свабоду толькі пасля Новага году. Павел Севярынец, які тут прысутнічае, вядзе калону, таксама быў 3 дні таму затрыманы ля свайго дому супрацоўнікамі АМАПу. Яго адвезлі ў суд, дзе асудзілі 15 сутак пазбаўлення волі, а пасля замест таго, каб адвезці на Крэсціна, Севярынца забралі ў цэнтральны РУС, папярэдзілі яго пра адказнасць, пра недапушчальнасць сённяшняй акцыі пратэсту і адпусцілі. Вось такая незвычайная сітуацыя з Паўлам Севярынцам адбылася. Вось чалавек з мегафонам сказаў, што калона мусіць спыніцца. Мы не дайшлі крыху да ялінкі, таксама да чырвонага касцёла. Стаім тут, верагодна, чакаем удзельнікаў. Вось рэдактор трансляцыі мяне папраўляе, я сказаў, што удзельнікаў каля 500, магчыма, крыху больш. І вось па звестках незарэгістраванага праваабарончага цэнтра «Вясна» зараз у акцыі пратэсту прымае ўдзел каля 1150 удзельнікаў. Ну, гэта значна больш, чым я сказаў, таму прабачаюся. Верагодна, людзям, якія лічылі удзельнікаў, тут лепш зарыентавацца ў гэтым. Нагадаю, Радыё Свабода вядзе жывую трансляцыю з цэнтра Мінску, дзе зараз адбываецца акцыя пратэсту супраць паглыблення інтэграцыі паміж Беларусі і Расіяй. Мы зараз знаходзімся на плошчы Незалежнасці. Вось прыйшлі сюды з Кастрычніцкай плошчы, дзе збіраліся людзі. Прычына сённяшняга збору – гэта сустрэча Лукашэнкі і Пуціна ў Пецярбургу, якая адбылася ў дзень, працяглася 1,5 гадзіны і зноў жа скончылася без заяву для прэсы. З таго, што вядома, толькі тое, што не ўдалося да канца дамовіцца. Застаюцца невырашанымі 3 пытанні. Гэта пытанні падаткаў, агульнай падатковай сістэмы, таксама пытанні па коштах на газ і на нафту. Ну, відавочна, што гэта адны з самых сур'ёзных пытанняў, якія на дадзены момант кіраўнікі краін не змаглі вырашыць. Сачыце за навінамі пра інтэграцыю, тым ліку на сайце Свабоды, у нашых соцсетках, подписывайтесь абавязкова на наш тэлеграм-канал, дзе самыя важныя, самыя свежыя навіны, у тым ліку пра пратэсты супраць інтэграцыі ў Мінску. Вось зараз Павела Севярынца вы бачыце на сваіх экранах. Побач таксама Вячаслав Сіўчык знаходзіцца, і мы зараз ідзем ужо да чырвонага касцёла, да прыступак. Набліжаемся. Нягледзячы на тое, што напярэдадні ў дзяржаўных СМІ, у шэрагу дзяржаўных СМІ былі апублікаваныя папярэджанні пра незаконнасць гэтай акцыі. Шмат хто з актывістаў і з удзельнікаў мінулых пратэстаў атрымаў нават персанальныя тэлефанаванні з міліцыі. Людзей папярэджвалі пра тое, што не трэба сюды прыходзіць. Ну, пакуль, акрамя міліцыянта з мегафонам на пачатку акцыі пратэсту, які прасіў усіх разысціся, ну, пакуль мы не бачым ўмяшальніцтва міліцыі ў ход пратэсту. Таксама няма вялікай колькасці людзей у цывільным, так званых. Не бачыў я аўтазакаў непасрэдна на маршруце, хаця ведаю ад калег, што у дварах уздоўж праспекта Незалежнасці ўсё ж такі міліцэйская тэхніка прысутнічае. Вось вы бачыце, прыйшлі мы да чырвонага касцёлу.
частка удзельнікаў акцыі пратэсту знялася на прыступкі. І тут, верагодна, будзе адбывацца зараз невялікі мітынг, як і мінулы раз. Нагадаю, сённяшні маршрут вельмі падобны, нагадвае маршрут 7 снежня, калі таксама адбываліся мітынгі на Кастрычніцкай плошчы, на плошчы Незалежнасці, на плошчы Свабоды і зноў на Кастрычніцкай. Ось падыходзяць людзі. Яшчэ не ўсе знаходзяцца непасрэдна ля чырвонага касцёлу. Адносна вялікая колькасць удзельнікаў. Нагадаю, паводле ацэнак праваабаронцаў з незарэгістраванага праваабарончага цэнтру «Вясна» больш за 1000 чалавек, 1150 удзельнікаў. Вось, бачыце. Тут на плошчы Незалежнасці зараз, як і на Кастрычніцкай, стаіць навагодняя ялінка, гучна грае музыка. Магчыма, нават можна назваць яе святочнай. А вось бачым, людзі выходзяць, якія выходзяць з касцёла. Вельмі вялікай нечаканасцю для іх з'яўляецца эта акцыя, частка проста ўцякае адсюль. А калона рушыла далей да цэнтральнага выбарчай камісіі, ну і мы з людзьмі таксама ідзем. Зараз падыдзем бліжэй да арганізатараў пратэсту. Чамусьці было вырашана адысці ад касцёла. Магчыма, зараз там адбываецца набажэнства акурат, і проста арганізатары вырашылі не замінаць імшы. Так, я, калі будзе магчымасць, я даведаюся, чым была прычына. Так, я бачу, што накіроўваемся мы ўжо проста да помніка Леніну. Літаральна роўна 9 гадоў таму на гэтым месцы адбылася акцыя пратэсту у дзень выбараў, прэзідэнцкіх выбараў 19 снежня 2010 года. Мяркую, усе ведаеце, што гэта быў за дзень, чым скончылася тады акцыя пратэсту. Вось літаральна тут гэта ўсё адбывалася. Таксама я працаваў тады падчас разгону мітынгу. Знаходзіўся тут, бачу гэта ўсё на ўласныя вочы. І вось мы зараз фактычна падыходзім да дома ўраду. Верагодна, такой вялікай колькасці дэманстрантаў не было тут роўна 9 гадоў з моманту разгону плошчы 19 снежня 2010 года. Павел Северынец на ваших экранах зараз. Ўсё ж таки мы не ідзем непасрэдна да дому ўраду, да помніка Леніну, а хутчэй набліжаемся да будынка педагагічнага універсітэту. Зараз мы наблізімся да Павла Северынца, спытаем, які далейшы маршрут, што далей будзе. Незалежность! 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 Спадар Павел, скажите, калі ласка, чаму было вырашана сюды падысці ад касцёла? Глушыць музыкай. Акрамя таго, ў касцёле ідзе імша. Так, вось як мы і меркавалі, у касцёле зараз, чырвоным касцёле зараз адбываецца набажэнства, і таму дэманстранты падыходзяць да
будинку педагогічного університету. І крім того, так там музика гучна з динаміків на центрі площі. Тут віддавочно тишей. Ось зараз відбуватися буде знову мітинг. Павел Северинець вже заскочив на парапет. Віддавочно буде промовляти. Ми зараз наблизимося до його. Покидаем вольный пляц, может быть, метров 15 перед нашей импровизованной трибуной. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Что ты толкаешься? Ну и вы не одни тоже. Ну, бачите, тут настойліві блогери нам перешкоджають працювати. Блогеры это как раз у нас независимые СМИ. Не всім хапає культури. Добре, працюємо далі. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Зараз криху незрозумілі діяння відбуваються. Колонна рухається то в один бок, то в інший. Зовсім зрозуміло, що хочуть робити далі, який буде далі план дня. Ми поспробуємо йти за Северинцем. Ми криху піднялися на приступки. Можете бачити, скільки людей тут в даний момент відбувається. Просто зараз зрозуміло. Це Павел Северинець шукав вищіше місце. Хотів, щоб його всі бачили. Зараз зайшов на вентиляційну шахту. Зробити невеличке балкона, може бути метрів 10 перед нашою імпровізованою трибуною. Коли ласка, дорогі сябри, просто було чутно і бачно всім. Люди ще підходять і підходять. Давайте гукнем, щоб до нас долучалися. Долучайся! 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 Ось бачите, ровно насупроть Дому Ураду ми зараз знаходимося. Літерально 70-100 максимум метрів до його. І зараз буде відбуватися мітинг тут імпровізований. Скажем про наших колегів, які отримали по 15 суток. В'ячеслав Шівчик зараз промовляє. Нагілю! Максу Вінярському! Денису Урбановичу! Свободу! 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 Дорогие сябры, просим депутатов незалежности, выступовцев, группу спевов подходить сюди и постараться мы допоможем увести на эту импровизованную трибуну. Покуль люди подходят и покуль наши выступовцы подходят, давайте вызволим наши долони и зробим так. Незалежность! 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 Ось люди почали плескати у лапки. Це ідея, такий спосіб підтримки незалежності Білорусі. Так само першому 7 снежня на першій акції протесту супроти інтеграції з'явився. І ось віддавочно вже становиться певною традицією. Живе Беларусь! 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 Дорогие сябры, тут уже несколько тысяч человек, людей больше, чем было на Костричницкой площади. И все те, кто зараз бачать нас про стріми, все ті, хто нас чують, треба, щоб вони долучилися. Долучайся!
Долучайся! Долучайся! Долучайся! Також бачите, зараз кілька удільників. Ну, складано всіх підлічити натурально, однак людей на самій справі доволі шмат зараз тут. Вероятно, більше, ніж на акціях 7 і 8 снежня. Постамент на нашу трибуну, коли ласка, підходьте. Ну а ми поки що коротко і ясно скажемо, для чого ми зібралися. Ніяких союзів з імперською Росією! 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 Союз с Россией, война и Галиша! Не войне! Не войне! Не Галиши! Не Галиши! Не России! Не России! Живе Беларусь! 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 Якщо ви бачите, скільки людей зараз на площі Незалежності, нагадаю, Радіо Свобода веде живу трансляцію з мітингу супроть поглиблення інтеграції Білорусі і Росії. Зараз ми на площі Незалежності знаходимося. Сам мітинг почався на Кастричницькій площі. Після люди з шестям просто перейшли сюди. Паводле оцінок правооборонців тут знаходиться більше за 1000 чоловік, 1150 удільників. Така лічба вже озвучена. Зараз непосредственно тут повинен початися мітинг з удільником, з уділом організаторів цієї акції протесту. В'ячеслав Сівчик промовляє зараз. І зараз послухаємо. Заключение ганебных домовов, заключение всяких союзов с имперской Россией. Один из лидеров белорусской христианской демократии Павел Сириец. Дорогие сябры, перед тем, як мы почнем наш митинг, послухаем кіраўніцу нашей державы ў выгнанні, послухаем депутатов незалежности, лидеров политичных партий. Давайте мы разом помолимся простой молитвой до Господа Бога, який створил гэтую краину и гэтую землю. Молитва «Отче наш» на площади Незалежности. Только что редактор трансляции мне подсказала, что правооборонцы уже повеличили свою оценку колькости удельников. 1600 человек зараз знаходятся на площади Незалежности. Пришли выказать свое ставление до поглубления интеграции с Россией. Так само, як мне редактор трансляції підказав, зараз разом з вами наш стрим з площі Незалежності так само глядять підписчики телеканалу «Дождь» у інтернеті. І ось таким чином уже не тільки на Білорусь ми транслюємо те, що відбувається тут. Одним з рішень Оргкомітету по проведенню протестів супроть поглиблення інтеграції Білорусі і Росії було якраз зворот до російської громадськості підтримати наші протести, підтримати протести білорусів. Дорогі земляки білоруси, послухаємо зараз. Пройшло більше 100 років з того моменту, коли Білорусь заявила всьому світу про своє жадання бути незалежною державою. Усі ці 100 років ми ведемо боротьбу супроти шовінізму, імперіалізму і тиранії, які приходять до нас з Сходу. Тисячі людей пролили свою кров и охвяровали своими житцами за то, как Беларусь стала незалежной державой. Мы не имеем права отдать ворогам то, что наши предки завоевали такой дорогой ценой.
Мы не имеем права отдать нашу незалежность. Беларусь будет вольной и незалежной краиной. Будет займать свой почесный посад між народами у агульной семьи народов демократичной Европы. Бо за нами правда, за нами сила, за нами справедливость и дух наших славных предков, наш белорусский вольный дух. Будьмо разом, и мы переможем. Живи Беларусь! Живи Беларусь! Живи Беларусь! Дорогие сябры, а зараз слово тим людям, які у гэтым самым будинку, у будинку Верховного Совета приймали незалежність і домагалися незалежності. Слово чоловіку, який виводив десятки тисяч робочих на гэту площу початку 90-х. Депутат незалежності Сергей Антончик. Добрый вечер, дорогие сябры. Колись на гэтым будынку была наша погоня и висел, лунал наш белый, червоный белый стяг. Колись мы разом с вами узнавали нашу краину, за якую змагались сотни поколений белорусов. И сегодня над нашей краиной нависла смяротная пагроза. Беларусь – гэта краіна для беларусаў, для ўсіх тых беларусаў, якія столькі гадоў чакалі свой дом, якія мы разом з вами будавалі. Так ці можем мы аддаць свой дом чужынцам? Ці можем мы допустить, каб сюды і на наших пляцах играла мурка, и на наших пляцах пьяные русские бандиты гвалтили наших жанчын? Ці можем мы гэтага допустить? Нет! Я уже не молодой человек, я не думал, что через 25 годов зноў паўстане пытанне про нашу краіну, про нашу незалежность. Але все павінны ведаць, что сегодня тут авангард, але завтра тут будет целое войско. Весь народ поднимется за нашу краину, потому что это конституционный обовязок каждого человека. Сегодня тут стоять шмат милициантов, шмат перапранутых людей. Але ж і іх гэта таксама Беларусь. І іхныя детки ходят у наши школы, і іхныя дети ходят у наши садки, и мы ходим разом с ними. И я хотел бы нагадать им, что отбывалось у інших краинах, якія будовали и якія змагали за свою краину. Выходили миллионы людей, и тады вы, якія зараз ховаете за свои приказы, ганебные приказы, будете с нами. И вы будете тут выступать и казать, что вас заставляли это робить. Так памятаете, что это часы обовязково хутка надойдуць. Апошняе, что я хочу сказать. Колись мы закладывали в подмурок нашей незалежности добрую белорусскую конституцию. Мы вот подмурок зрабілі накірунак у бок Европы. Мы зрабілі дастаткова добрае законодаўства. И мы повинны уже за 25 годов расквітнець як краіна. Але знайшоўся чалавек, які прывёў сюды ганебны, галечны русский свет. И гэты русский свет, гэта оккупация, якая працягваецца уже амаль 25 годов. Мы гэта повинны припыніць. Так давайте чекать, отчувать себя господарями на своей земле. Мы господари, мы повинны себе годно, емко, мы повинны разуметь, что мы тут господари, а яны наши слуги. И дай Бог, наступят часы нашей свободы и нашей перемоги. Хай живе наша країна, живе Беларусь, живе наш рух.
Сергій Антончик зараз промовляв, депутат Незалежності. Попрошу оператора зараз показати вам, скільки тут людей. Нагадаю, що паводле падлікаў праваабаронцаў з праваабарончага цэнтру «Вясна» каля 1600 чалавек зараз знаходзяцца на плошчы Незалежнасці, удзельнікаў гэтай акцыі пратэсту. Гэта удвая больш, чым падчас акцыі 7 і 8 снежня. Вось зараз наступны прамоўца. Беларускага народнага фронту у Верховным Совете, які адным з першых распрацоўваў законы незалежнай Беларусі. Навуковец, паліглот, грамадскі дзеяч і палітык, депутат Незалежнасці Левон Баршэўскі. Вітаю площу свободных людей. В этом будинку мы принимали Конституцию. Сегодня некоторые забывают читать эту Конституцию. Конституцию Беларуси нема ни слова про союзную державу. Заключение домов с таким текстом есть антиконституционным актом. Мало того такого, такой формулировки нема в Конституции Российской Федерации. Заключение за спинами людей, за углом домовы 1999 года еще отрымая свою правную оценку. Мы, однако, люди послухмяные, мы служим Конституции незалежной державы. Я голосовал за первые 2 разделы. В одном из разделов написано черным по белому, что державные органы Республики Беларусь дзейнічаюць публічна, што грамадства павінна ведаць пра дзейнасць дзяржаўных органаў, і яны падсправаздачныя народу. Ці выконваецца гэта сёння, скажем так, ці не? Мы читаем у Конституции Республики Беларусь. Республика Беларусь незалежная, унитарная, суверенная держава. Ці выконваюць улады до конца гэта положение, так ці не? Мы читаем у Конституции Республики Беларусь, артикул 57, частка 1. Оборона Республики Беларусь, обов'язок і священний долг кожного громадянина Республики Беларусь. Чи боронять нас належним чином? Скажите, так чи не? Мы обороним Конституцию, обороним нашу незалежность, обороним наш суверенитет. Так чи не? Закончу словами, які написав наш невмиручий пророк Янка Купала. Живе Беларусь! Левон Баршэўскі, депутат Незалежнасці. Гэта быў у нашых экранах. Зараз зноў вы бачыце колькасць удзельнікаў акцыі пратэсту. Нагадаю, каля 1600 чалавек па ацэнках праваабаронцаў тут. Гэта двая больш, чым падчас мінулых акцый, як мінімум двая больш. Нягледзячы на шырокую кампанію, якія ўлады, прадстаўнікі праваахоўных органаў разгарнулі, каб папярэдзіць пра незаконнасць гэтага сходу сённяшняга, таксама пра магчымыя наступствы. Вось наступны выступоўца, як я разумею, будзе Мікола Статкевіч. Агулам тут сёння вельмі шмат лідараў апазіцыйных. Гэта таксама адрознівае сённяшнюю акцыю ад ранейшых акцый, дзе Рэй вёў Павла Северынец, а іншыя лідары фактычна адсутнічалі амаль. Зараз сёння бачу кіраўніцтва фактычна ўсіх незалежных, ўсіх апазіцыйных партый. Вось Мікола Статкевіч. Паслухаем. Сябры, над нашей краиной нависла погроза аннексии. Краина, калі сутыкаецца значна больш моцным ворагам, мае шанец выстаяць толькі тады, калі яна гуртуецца і аб'ядноўваецца. Калі краіна ператвараецца ў крэпасць.
Самая великая небезпека сдачи этой крепости – это здрада. И самая страшная здрада, коли здрадник комендант крепости, коли он везде таемные перемовы, кам за гроши здать крепость. Тогда один уратование, один шанец уратовать эту крепость – это повесить здрадника на городских воротах. У нас шле. Шановні сябри, об'єднати білорусів зараз може тільки одно – переміни. Переміни до лепшого, до нормального життя у нормальній, незалежній, вольній країні. Зараз подавляюча більшість білорусів хоче перемінів, хоче, щоб ця влада зійшла. Ми тільки тоді здолеємо врятувати нашу країну, коли ми об'єднаємося більшістю. Тих, хто за ліпше життя, тих, хто за те, як Лукашенко зійшов, тих, хто за незалежність. Сябри, як Білорусь жила, ми повинні відхилити злодія, здрадника і забойцю від влади. Живе Білорусь! Микола Статкевич був зараз на наших моніторах, промовляв таку промову. Нагадаю, Радіо Свобода веде живу трансляцію з акції протесту супротив поглиблення інтеграції між Білоруссю і Росією. Зараз ми знаходимося на площі Незалежності. Тут каля 1600 протестовців. Це третя вже акція протесту. Сьогоднішня приміркована до чергової зустрічі Лукашенки і Путіна. У Петербургу відбувалася ця зустріча і скончилася знову ж нічим. Кончаткові домови не підписані. Зостаються ми невідомі з міста. Керівник партії БНФ Ригор Костюшов зараз промовляє. Ось ви бачите його на своїх моніторах. Напередодні Нового года, напередодні колядів, пожидать міцного здоров'я, пожидать моці у боротьбі за незалежність нашої країни, пожидать наших поспіхів у 2020 році. Бо 2020 год – це год стагоддя Слуцького збройного чину. Амаль 100 год тому назад наші предки узялись на оборону незалежності нашої країни. І сьогодні ми при необхідності повинні повторити їх подвиг. Ми повинні бути готові обороняти нашу незалежність, наш суверенітет до останнього. Коли спотребиться, то ми повинні готові і взяти зброю у руки, щоб оборонитися від навали з сходу. Ми повинні бути готові до всього. Сьогодні існує погроза нашої незалежності, сьогодні існує погроза продажі нашим білоруським керівництвом, так званим, нашого суверенітету. Але ми тут. І я думаю, що в наступному році нас буде у сотні, у тисячі більше, у тисячі раз більше, ніж сьогодні ми тут. Нас будуть сотні тисяч, нас будуть мільйони. І ми оборонимо нашу країну. Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Ригор Костюшов, старшина партії БНФ, Дорогі керівники партії, коли ласка, просимо підходити сюди. По черзі, як Наші ми чуємо, спікери, коли ласка, підходьте сюди. У нас у плані ще тільки співів. І рихтуємося рухатися. Незабаром після мітингу ми пойдемо по вулицях нашого Мінську. Зараз перед вами виступить один з керівників консервативно-християнської партії БНФ, один з лідерів оборони Куропатов, чоловік, який створив своїми руками народний меморіал у Куропатах, Олесь Чахольський. Шановні сябри, я ще раз скажу, що ми дійничаємо законно, згідно артикула 57 Конституції Республіки Білорусь. Оборона Білорусі є священний дух і обов'язок кожного громадянина Республіки Білорусь. Ті, хто діє супроти нас, той, хто складає протоколи,
садять людей на сутки, уже здійснив злочинство по артикулу Кримінального кодексу за здраду родине, здраду державе. Это от 10 до 20 годов со штрафом або до штрафа. Тому я мушу попередити тих людей, які є в погонах, які займають відказне становище, відказні посади, що переслід людей, які оборонять нашу країну, незалежність нашої країни, ненавито так буде каратися. Недовго зосталося. Думайте, ви потім не кажете, що вам треба було кормити ваші сім'ї, а тим людям, що тут стоять, що сидять, не треба кормити сім'ї, не треба. Так, вот так. І не чекайте потім, як кажуть, літості. Тому що зараз у вас є вибір. Чи виконувати загади, як виконує загади Павлюченка, та загади Шейманов, Сілакових і так далі. Чи у вас є вибір, як кажуть, включити мозги і стати перед народом. Тому що канає эта Російська імперія, розвалюється, у них йдуть так само процеси розвала. Сканає вона, що це ми хутко бачимо. Але ми з вами повинні гуртуватися, створити групи народного супротиву по всій Білорусі, координувати свою діяльність. Запомните, активна меншість буде завжди вирішати, а пасивна більшість чекати. Тому ми з вами активні люди. І не глядите, що нас кажуть там 1000, 2, 10, 100. На сотни, миллионы, которые подтримливают нас и в душе, и в сердце, але поки що бояться. Тому, люди дорогі, наша вся задача зробити так, як люди этого не боялися. Були, бороним своє. 30 кастричника 1988 года у Куропатов был поднятый 1-2 стяги, вот этих святых наших бел-червоно-белых. Мы с вами 22 листопада у Вільні бачили націю, 1000 стягов, самоорганізовану, дисципліновану європейську націю. Ми з вами європейці, а не эта орда. Тому наш шлях у цивілізований світ, а не у світ темры. І ми з вами гэта намаганне повинні прикласти. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! І тепер ще об'ява. Завтра, 21-го, у 14 ми протягнем гэты мітинг. Закликайте сяброў. Нас повинно бути ще більше. Ми не здадим Беларусь. А як і казали попередні наші виступовці, то ми, коли ласка, коли полезуть, то сустрінем кулей. Живе Беларусь! Олесь Шахольский, один из керівников консервативно-християнской партии Белорусский народный фронт. Редко можна побачити на мітингах опозиційних представників у Мінську представників КХП БНР, але ось таке виключення. Ми будемо транслювати завтрашній мітинг так само. Ми чули анонсовані акцію протесту Чахольський. Нагадаю, що не всі з керівників протестів сьогодні можуть тут присутнічати. Максим Вінявський, Євген Нагель, наприклад, так само керівник Привітання усім. Молодого фронту зараз знаходиться на кресті, наверное, тримали сутки за минулі акції. Так само велика кількість удільників минулих акцій протесту отримали попередження або штрафи, були осуджені і не тільки в Мінську, так само
самого горадні за ланцуг незалежнасці, які був на старым мосце, праведзены на мосце праз Нёман. Там 4 чалавекі атрымалі штрафы, у тым ліку арганізатар Вадзім Саранчукоў. Вось, але нягледзячы на гэта, сёння значна больш людзей прымае ўдзел у акцыі пратэсту. Нагадаю, што каля 1600 чалавек, паводле ацэнак зарэгістраванага праваабарончага цэнтра «Вясна», зараз знаходзіцца на плошчы незалежнасці. Ось Ольга Ковалькова прамаўляе зараз. Ніколі нам танна, мы не здабывалі гэту незалежнасць танна, але мы павінны казаць сёння, што мы выступаем за незалежнасць. Згодна артыкулу 3 Конституцыі, носьбітам суверэнітэта з'яўляецца беларускі народ. Беларускі народ сёння не абірае ўладу. Той чалавек, які 20 гадоў гандлюе суверэнітэтам Беларусі, не абраны беларускім народам. Мы яго не абіралі. І мы павінны сёння казаць, што мы выступаем супраць інтэграцыі з Расіяй, але мы выступаем за добрыя стасункі з усімі суседнімі краінамі, з якімі мы мяжуем. Мы выступаем за тое, каб Расія таксама была вольнай краінай, каб там таксама не панавала дыктатура. Мы выступаем за тое, каб у Беларусі не было дыктатуры. Каб усе мы маглі сябраваць, маглі гандляваць, але каб нас не захоплівалі, таму што я асабіста супраць інтэграцыі з Расіяй, таму што мы бачым гістарычна Прыднестроўе, Грузія, Абхазія, Украіна. Гэта краіны, з якімі Расія вядзе агрэсіўную палітыку, якая ваюе з странамі, соседзямі. Я асабіста не хачу, каб Беларусь сябравала і мела інтэграцыю з Расіяй. І сённяшнія ўсе перамовы, дарожныя мапы, перамовы з Пуціным, гэта ўсё нелегітымны працэс. І беларускі народ павінен сёння казаць, што мы супраць інтэграцыі з Расіяй. І гэта можа зрабіць кожны. Сёння тыя людзі, якія мужныя выйшлі на гэту плошчу, гэта крок. Але кожны, хто сёння бачыць нас праз экраны, можа зрабіць таксама свой унёсак. Крэатыўныя акцыі, сацыяльныя сеткі, выказвайце сваё меркаванне. Улады Беларусі і Расіі павінны бачыць, колькі нас, колькі тых людзей, які выступаюць за незалежнасць. І давайте мы ім гучна скажем: незалежнасць! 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 Радыё Свабода жывую трансляцыю з плошчы незалежнасці ў Мінску, дзе зараз адбываецца акцыя пратэсту супраць паглыблення інтэграцыі Беларусі і Расіі з нагоды чарговай сустрэчы кіраўнікаў краіны Александра Лукашэнка і Владзіміра Пуціна. Іх сустрэча сёння адбылася ў Пецярбургу. Зноў не было падпісана канчатковай дамовы. Кіраўнікі краін не рабілі заяў для прэсы, і ведаем толькі ад міністра эканамічнага развіцця Расійскай Федэрацыі Максіма Арэшкіна, што стаецца нявырашанымі буквальна 3 пытанні. Аднак гэта пытанне агульнай падатковай сістэмы, пытанне кошту на нафту і пытанне кошту на газ. Гэта самыя важныя пытанні, якія дагэтуль не вырашаны. Мы нічога не парушаем. Конституцыя дае нам права выказваць сваё меркаванне. І мы сёння яго выказваем дзеля тых, хто нас глядзіць, і дзеля беларускай улады, якая таксама павінна ведаць, што мы супраць інтэграцыі з Расіяй, і мы супраць падпісання дамоваў, мапаў і іншых перамоваў. Дзякую ўсім і добрага настрою. Ольга Ковалькова прамаўляла зараз вельмі эмацыйна і выклікала вялікую рэакцыю удзельнікаў акцыі пратэсту. Яе выступ. Дорогие белорусы, а зараз перед вами выступить удзельнік практычна усіх масавых акцыяў, арганізатар шматтысячных маршаў і шэсцяў у абарону незалежнасці і свабоды ў Беларусі. Чалавек, які шмат адбыў у турмах, які шмат галадаваў за Беларусь.
чоловік, який створив рух солідарності разом, В'ячеслав Сівчук. Живи Білорусь! Живи Білорусь! Живи Білорусь! Шановні сябри, шановне господарство, перше, великий вам дякую, що я бачу так шмат белорусских тварей перед собою. Ви даєте сподів тим мільйонам білорусам, які хочуть жити в нормальній європейській країні. Дякую вам. Я только сегодня вернулся в Минск. Я был в Вильне, я был в Варшаве, я был на акции подтримку белорусов и Беларуси в Кракове, на этой же акции во Львове. И вчера была акция в Киеве. Белорусы этих краинов, литовцы, поляки, украинцы передают вам самые лепшие слова. И они солидарны с вами. За вами! За вами, за вашими справедливыми потребованиями стоят десятки миллионов жихаров країн Європи, які чудовно ведают, что такая имперская Россия, которые не забылись про миллионы своих предков, які знущались по загадах Москвы. Разом мы обовязково переможем, потому что конечно, приносится белорусам куропаты. Пакуль Вячеслав Сівчук свою полум'яную промову працягвае. Мы зараз зноў чарговы раз змяняемся. Александра, скажи, ласка, як табе тут уражанні тут сярод людзей? Я заўважыла одну такую вельмі натхняльную для мяне штуку. Ёсць шмат людзей, у якіх у руках самаробныя бел-чырвона-белыя сцяжкі. Вот просто на паперы намаляваны на некую такую драўляную штучку надзета. Мне здаецца, што гэта вельмі круто, што чалавек, вот это ж не просто замарочыцца, можна купіць штосьці гатовае, але тое, што чалавек хоча зрабіць бел-чырвона-белы сцяг сваімі рукамі і прыйсці з ім на мітынг, і ён маленькі такі, яго не відаць, гэта прям не плакат, гэта тое, што чалавека вызначае тут ягоная вельмі моцна асабістая. Вот мне здаецца, такіх людзей, якія ад сябе там знутры дасталі штосьці важнае, што для іх важная незалежнасць, што для іх важная свабода, што яны менавіта самі вырашылі сюды прыйсці. Вот гэта самае крутое. Так, я мне таксама гэта заўважыў і мне таксама гэта вкінулася ў вочы. А я вось здзіўлены, што на самой справе прадстаўнікі амаль усіх апазіцыйных партый тут выступаюць. Я першы раз у жыцці бачу, што прадстаўнік КХП БНФ побач з прадстаўніком БНФ побач стаяць і прамаўляюць, і гэта вельмі таксама натхняе. Цікава, што ў пытанні незалежнасці Беларусі і вот гэтай перамовы з інтэграцыі яны людзей розных аб'ядноўваюць, і мы бачым тут таксама, што і розныя сталыя людзі, і студэнты, і зусім, дарэчы, школьнікі. Я ішла сюды, і два хлопцы за мной ідуць і кажуць: ой, каб у школе толькі мой фотаздымак там не паказалі. Мне што важна цяпер даведацца? Мне здаецца, што людзей сёння больш, чым было на папярэдніх акцыях. Вот як ты думаеш, Алесь, ёсць нейкі патэнцыял нарастання гэтага пратэсту? Ці ўсё ж такі, калі тэма знікне, ні да чаго не дамовяцца, гэтыя перамовы проста будуць такімі самымі звычайнымі, як штогод яны дамаўляюцца, беларускія ўлады з расейцамі па газе і нафце. Ну і тады проста пытанне незалежнасці само сабой закрыецца. Спачатку скажу, што на самой справе больш не людзей. Я быў і 7-га, і 8-га, працаваў, і тады ад 500 до 1000, магчыма, было ўдзельнікаў. Сёння ўжо я ведаю, што паводле праваабаронцаў з цэнтру «Вясна» 1600 чалавек зараз тут на плошчы знаходзіцца. Магчыма, гэта насамрэч крыху менш, але ўсё адно гэта значна большая лічба удзельнікаў. Нягледзячы на гэтыя ўсе запалохванні, я таксама здзіўлены, таму што рэальна была ў дзяржаўных СМІ кампанія па папярэджванню незаконнасці ўдзелу тут. Таксама праваахоўныя органы літаральна абзвоньвалі магчымых удзельнікаў, былі затрыманні, штрафы мы ведаем, але што ж такі людзі прыйшлі. Цяжка
сказаць, што будзе далей адбывацца. Я думаю, што шмат што будзе залежыць ад літаральна ад наступных сустрэч Пуціна і Лукашэнкі, ад таго, вось гэтыя 3 дарожныя мапы будуць падпісаныя альбо не будуць. І, ну, магчыма, калі насамрэч кіраўнікі краін пачнуць ужо нейкія супольныя заявы рабіць, тады гэты пратэст ён зменіцца і стане больш масавым. Але цяжка прагназаваць. Таксама цяжка прагназаваць, што будзе, калі пачнуць затрымліваць людзей. Тут таксама гэта можа паўплываць. Ну, пакуль не затрымліваюць, мы бачым, што людзей ўсё больш і больш. Дякуй, Алесь. Мы будем працягваць сваю трансляцыю. Калі ласка, далучайцеся да нас. Цяпер на плошчы Незалежнасці праходзіць мітынг пратэстоўцаў супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. І вот просто ў гэты момант выступае Вячеслав Сіўшык, адзін з кіраўнікоў руху «Салідарнасці разам». Напэўна, мітынг – гэта самая такая павольная частка гэтага пратэсту. Самая актыўная – гэта шэсце. Яно цяпер будзе працягвацца. Обороняют нашу отчизну, нашу святую Беларусь. За бытовым людям, которые выступали перед вами свободы. Игорь Нафнагелев. Свободу! Макс Ильяшкова. Свободу! Денис Урбановичу. Свободу! Ужо не раз падчас гэтай акцыі гучаць імёны тых актывістаў, якія цяпер адбываюць суткі, якімі яны былі пакараныя за ўдзел у папярэдніх пратэсных акцыях. Беларусь передусім. Беларусь – это святое. Я верю в вас. Я верю в Бога. Я верю в Беларусь. Я верю в белорусскую перемогу. Так давайте переможем. Живи Беларусь! Живи! Живи Беларусь! Живи! Живи Беларусь! Какая шумит имперская Москва, европейский Брюссель, все столицы света. Беларусь – незалежная краина. И так будет. Живи Беларусь! Дорогие сябры, перед тем, как мы пойдем, Невялікі тэхнічны перапынак нам спатрэбіўся, каб працягнуць нашу трансляцыю. Мы на Кастрычніцкай плошчы. Павел Севярынец вядзе рэйд на мітынгу у абарону незалежнасці. На плошчы сабраліся. Той гімн, які гучаў. На плошчы незалежнасці сабраліся больш за 1500 удзельнікаў акцыі пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Глядзіце, падрыхтуйцеся, калі нема тэкста у суседзяў, і паспрабуем спяваць разам. Таму што нацыя павінна спяваць. Народ мусіць спяваць. Нават войска на маршу абавязкова. Спевы – адна з традыцыйных частак мітынгаў пратэсту. На самым пачатку, яшчэ калі ўсе людзі збіраліся на Кастрычніцкай плошчы, раздавалі тэксты песен. На вольный родный свой простор, хай воля вечно будет с нами. А гвалту мы дамо отпор, няхай жыве могутный, смелый наш белорусский вольный дух, штандар наш бел, червоно-белый, покрыл собой народный рух. На бой за счастье и за волю, на груду солдата своего, браты, терпели мы довольны, домой у всех до одного імя і сила. Я бачу па людзях, што шмат хто і ведае тэксты песен, і не такой вялікай колькасцю людзей патрэбныя былі тэксты, якія раздавалі напярэдадні. Пройдземся сярод пратэстоўцаў, паглядзім, як выглядае сам пратэст внутры. Кривавых муках мы народим, жильцо республики своей, жильцо
Михаил Северинец павярэзіў, што пасля сканчэння мітынгу людзі ізноў рушаць вуліцамі Менску. І, напэўна, гэтая акцыя скончыцца ізноў на Кастрычніцкай плошчы. Менску, вуліцай Неміга, вуліцай Зыбіцкай, назад на Кастрычніцкую, каб стаць ланцугом са сцягамі. І зараз мы ідзем гукаючы, каб нас чулі ўсе. Мы клічем усіх: далучайся! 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 Просим сцягі гарадоў, просим плакаты наперад і рушым мимо Чырвонага касцёла. Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве! А можна до вас будзе звярнуцца? Можна до вас звярнуцца ў жывым эфіры? Я бачу, у вас там значак «Я люблю Пінск». А вы з Пінску самі? Да, я сам з Пінску. Я прыехаў толькі для таго, каб удзельнічаць у гэтай акцыі. А ў Пінску там людзі хвалююцца за незалежнасць? Не занадта, як хацелось бы. А пытанне інтэграцыі абмяркоўваюць? Абмяркоўваюць, але ж толькі ў сабе на кухні. І поэтому ніхто не выходзіць, ніхто не лічыць, што трэба паказваць сваю грамадзянскую пазіцыю. І ўсё вот такое. Ну, а што ў Пінску ўвогуле кажуць пра тое, ці трэба аб'ядноўвацца з Расіяй, ці не трэба? Усе пагалоўна кажуць, што гэта не трэба. Кажуць, што трэба толькі тыя, хто не шануюць Беларусь і не ўспрымаць яе як краіну. Але ж я лічу гэтых людзей, што яны з нейкімі ментальнымі парушэннямі, гэтаму я іх асабістае мнение не учитываю. А скажите, як вы думаете, як можна данесці вот да беларускіх чыноўнікаў, да Александра Лукашэнкі меркаванне людзей, якія, як вы кажаце, вот у Пінску яны супраць вот такой інтэграцыі? Не ведаю. Я думаю, што час пакажа, як дойдзе. Мы можам бачыць, колькі ўжо людзей тут з'ядналася. І калі на прошлай акцыі, на якую я не трапіў, на жаль, але ж на прошлой акцыі было менш людзей, але зараз намного больш, і гэта бачна. Дзякуй вялікі. Хлапец з Пінску прыехаў адмыслова, каб прыняць удзел у акцыі пратэсту супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Цікавы момант. Ён кажа, што ў Пінску таксама большасць людзей супраць менавіта паглыблення. Пра гэта сведчыць і сацыялагічныя пытанні, якія праводзяцца ў Беларусі. Вельмі цікавы было пытанне, якое праводзіла расійскае выданне РБК. І там таксама яны, большасць людзей, якіх яны апытвалі на вуліцах Менску, выказаліся просто за добрасуседскія стасункі з Расіяй, але не за тое, каб інтэграцыя паглыблялася. Мне таксама падаўся там цікавым адзін з хлапцоў, які сказаў, што да, нам час ужо плаціць за газ па тых жа самых коштах, як это робяць іншыя краіны, краіны Еўропы, і Беларусь ужо мусіць падараслець і аплочваць сама свае рахункі. Таксама мы ведаем, што насуперак такім песімістычным выказванням вот гэтага Пінчука, якога мы толькі што з якім размаўлялі ў эфіры сёння, у Пінску некалькі чалавек выйшлі на пратэст супраць паглыбленай інтэграцыі. Такія пратэсты праходзілі і ў іншых гарадах. Некаторыя людзі нават ужо пацярпелі за гэта, як это было ў горадні. Там 4 чалавекі атрымалі штрафы за тое, што некалькі дзён таму удзельнічалі у ланцугу незалежнасці. Такі самы ланцуг можа быць паўтораны сёння і ў Менску. Пакуль мы рухаемся па плошчы незалежнасці, напэўна, трохі іншым маршрутам, чым Калёна сюды прыйшла.
Ми у живым эфире Радіо Свобода. Як вам сьогоднішня акція? Ви, як ви оцінюєте ту кількість людей, яка прийшла? Вона достаткова для того, щоб білоруські влади звернули увагу на те, що не всі люди підтримують цю ідею поглибленої інтеграції з Росією? Ну, я насамрэч не могу адекватно зараз оценить колькасць, тому што я тут на то. 1500 чалавек. Ну, канешне, гэта недастаткова, такая колькасць, але гэта у цяперашняй сітуацыі, як мне здаецца, гэта нядрэнна. Калі параўноўваць з тымі акцыямі, якія былі там 7-го, 8-го, мне здаецца, гэта нядрэнна. Канешне, гэтай колькасці недастаткова, каб нашы ўлады нешта зразумелі, убачылі. Але гэта трэба рабіць усё роўна, таму ўсе, хто зараз глядзіць, далучайцеся да нас абавязкова, бо гэта рэальна вельмі важна. А скажите, калі ласка, вот люди вашего ўзросту, там, где вы вучыцеся ці працуеце, яны ўвогуле іх цікавіць гэтая тэма? Я думаю, што не ўсіх. І мне здаецца, што гэта звязана не з тым, што яны, як гэта сказаць, яны цікавяцца гэтым. Але, па-першае, усе баяцца. Я думаю, гэта самая такая распаўсюджаная сітуацыя, што ўсе баяцца. А па-другое, шмат у іх ёсць іншых заняткаў, чым хадзіць па мітынгах, калі шчыра, тому што ў мяне асабіста былі пары да 7-й гадзіны, і я адразу з пар сюды. Так што, некаторыя мае аднакурснікі яшчэ ва ўніверсітэце ў гэты момант, таму, А можете прапанаваць нейкія яшчэ варыянты, як можна даводзіць да беларускіх уладаў і ўвогуле да ўсёй грамадскасці свае ідэі, вот апроч мітынгаў? Вот я ведаю, што маладая апазіцыя беларуская, яна не была зусім згодная з такім фарматам, што вот мітынг, людзі ходзяць па плошчы, спяваюць песні, але не прапанавала нічога новага. Можа быць, вы прапануеце? Ой, я вам не скажу, я себе не адношу до молодой оппозиции, скажем так, але насамрэч реально, крыху застарэлая такая ситуация, калі люди реально ходзяць по плошчы. Мне здаецца, трэба рабіць нешта крэатыўнае по типу таго, што рабіў моладзевы блок, нейкія цікавыя, скажем, пікеты, нешта такое вельмі крэатыўнае. Яны шмат чаго раздрукоўвалі цікавага, ўсё ў іх так было яскрава. І людзі рэальна ў сацыяльных сетках сачылі за гэтым. І трэба браць якраз на ўвагу тое, што зараз сацыяльныя сеткі маюць вялікае значэнне. І трэба праз сацыяльныя сеткі неяк ангажаваць людзей, вось у гэта ўсё менавіта нейкімі крэатыўнымі рэчамі, не проста там мітынг, а штосьці цікава прыдумаць. Я канкрэтна не магу. Я сябе як бы арганізатарам ніколі не лічу, не ставлю. Вось, і хай ужо арганізатары гэта нешта думаюць, шукаць людзей крэатыўных. Дзякуй вялікі. Вось студэнтка параіла арганізатарам такіх акцый больш карыстацца сацыяльнымі сеткамі і прыдумваць штосьці крэатыўнае, як яна выказалася. Дыскусія пра тое, ці праводзіць мітынг, ці праводзіць вот такое традыцыйнае шэсце для выказвання беларускіх пратэстаў вялася напярэдадні пасля таго, як адбыліся першыя акцыі пратэстаў супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй 7-8 снежня. Але ўсё ж спыніліся на такім фармаце. І як мы бачым, да гэтай акцыі далучылася больш людзей. Назіральнікі кажуць, што на гэтым пратэсце прысутнічае 1600 чалавек. Я вот так вот звонку паглядзела, напэўна, гэта так і ёсць. Бачу, што шмат хто прыкрывае твары шалікамі ці нават нейкімі маскамі. Гэта звязана найперш з тым, што вельмі пільна супрацоўнікі ў цывільным фіксуюць усіх, хто прысутнічае на такіх акцыях. І не раз людзі паведамлялі пра тое, што калі іх выклікаюць у міліцыю і кажуць, што яны удзельнічалі ў несанкцыянаванай акцыі, паказваюць фотаздымкі. Вот такая стыхійная спроба не дазволіць сябе распазнаць.
Добрый вечер. Добрый вечер. Як вам гэтая акцыя? Много хадзіць даводзіцца. Хто вы, ад каго? Радыё Свабода. Радыё Свабода, вельмі добра. Вельмі добра. Ну, так што? Ну, самыя станоўчыя такія пачуцці, што не народу все-таки больше пришло, чем 7 и 8. А вы 7-8 таксама былі? Конечно, безумоўна. І гэта гаворыць аб тым, што все-таки, не гледзячы на тое, што наш народ ціхі і пакорлівы, але ёсць у яго сілы, ёсць у яго такая, праслойка таких свядомых людей, якія готовы на самой справе любыми сродками оборонить свою родиму. И хотя мне 82 гады, слава Богу, я страляю еще вельми добра. Нехай расейцы и все лукашисты ведают про это. Вот так, моя девчинка. Дякую вялікі. 82-гадовы удзельнік пратэстаў супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Акцыя вельмі актыўная, яна ўжо 3-й раз праходзіць у фармаце такога маршу па цэнтральных вуліцах Менску. Акцыя пачалася каля 18-й гадзіны на Кастрычніцкай плошчы. Напярэдадні міліцыя, праваахоўныя органы актыўна папярэджвалі. Почакай хвилиночку, моя хорошая. Я як прочитав 8-го свой Залужайся! Залужайся! Перадаюць нам верш. Як называецца ваш верш? Старейшим братам-москалям. У двукосика. Добра, добра. Давайте я возьму у вас текст. Ага, зараз хвилиночку я достану. Моя девчинка, выколупай. Вот отсюда я выколупаю сам. О, коллегаска. Дякую вялікі. Спадар Ян Грыб у 2014 годзе напісаў верш, які просіць, каб... Украинские подеи. Добра. Я тады і напісаў яго. З нагоды украінскіх падзеяў і перадае гэты верш Радыё Свабода. Каб людзі пачулі. Дзякуй. Калі ласка, заходзьце до нас на сайт, заходзьце до нас у сацыяльныя сеткі, подписывайтеся у любой сацыяльнай сетцы, якой вы карыстаецеся. Там абавязкова будзе Радыё Свабода, і там абавязкова будуць нашыя самыя актуальныя навіны, а таксама нашыя стрымы, якія глядзяць сотні і тысячы чалавек. Цяпер мы вядзем жывую трансляцыю з акцыі пратэста супраць паглыбленай інтэграцыі з Расіяй. Яна працягнецца заўтра. Заўтра будзе новая акцыя, і мы таксама будзем весці адтуль трансляцыю. Так што, калі вы падпішыцеся, вы нічога не прапусціце з таго, што адбываецца ў Беларусі. Цяпер мы спускаемся разам з калонай пратэстоўцаў да Нямігі. Паколькі людзей вельмі шмат, а тут ужо такая невялікая вузкая прастора, то калона расцягнулася. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь!
Беларусь! Так. Живи! Так, а у вас вот этот креативный плакат про белорусскую и не только белорусскую бульбу. Расскажите, что вы хотели этим усім сказать? Ну, гэта сцёп на вядомую фразу «санкцыі, не смешите наши Іскандеры», якая была написана на майках шматлікіх расійскіх ура-патрыётаў. И этой фразой я хочу показать России и Путину в приватности, что мне смешно вся эта интеграция. Смешно тому, что российцам треба турбоваться не про поглынание чужих земляў, а про то, что у іх отбывается литеральная экономичная и социальная катастрофа, якая, я лічу и упевнений, непозбежно приведет до распаду их уласной краины. Тому про интеграцию я не хвалююсь. Серьезно? Вот тут люди хвалюются, что яе не будзе. Так, я выйшаў, каб падтрымаць людзей, якія супраць інтэграцыі. І я лічу, што наогул абмеркаванне любой інтэграцыі з Расіяй, ці тым больш абмеркаванне аб'яднання ў одну краіну, вось сам факт абмеркавання таго, варта аб'ядноўвацца ці не, гэта ўжо сама па сябе вельмі дрэнная прыкмета, таму што любому нармальнаму і сумленнаму у першую чаргу адносінах да самого сябе чалавеку відавочна, што той напрамак развіцця, да которого патрэбна імкнуцца беларусам, гэта Еўропа. Еўропа раўно цывілізацыя. І тут кропка. А прарасійскі накірунак гэта антыеўрапейскі і, адпаведна, антыцывілізацыйны накірунак. І давайте не будем бояться называть рэчы сваімі імёнамі. Путін гэта маньяк з імперскім псіхічным засмучэннем і ўжо амаль што афіцыйна ён спонсор міжнароднага тэрарызму. Ну, США пакет закону такі прынялі. І фраза «інтэграцыя з Расіяй» гучыць як нейкі сінонім суіцыду, на мой погляд. Дякую вялікі. Вось такое радыкальнае меркаванне у чалавека, які выйшаў са сцёбным, як ён кажа, плакатам. Пратэстоўцы выйшлі на немігу, якраз зялёнае святло светлафора. Беларускія пратэстоўцы любяць не парушаць правілы, нягледзячы на тое, што праваахоўныя органы ўвесь час папярэджваюць, што акцыя несанкцыянаваная. Але ўсё праходзіць спакойна. Вот з 18 гадзіны не было ніводнага інцыдэнту. Адзінае ўмяшальніцтва міліцыі было ў тым, што міліцыян праз мегафон паведаміў, што акцыя несанкцыянаваная і людзі могуць быць пакараныя за ўдзел у ёй. Вот колонна выйшла на такую шырокую вуліцу Неміга, тут шмат крамаў з модным адзеннем, шмат кавярняў і рэстарацый, і напэўна гэты вокліч «Далучайся» адресаваны і наведнікам гэтых усіх месцаў. Цікаво таксама паглядзець, як іншыя людзі вот стаяць на прыпынку і з цікавасцю, але глядзяць на калону. Вот дзяўчына здымае на тэлефон, але не сказаць, каб далучаліся. Беларусь, жыве! Беларусь, жыве! Беларусь, жыве! Беларусь, жыве! Беларусь, жыве! Колонна пакуль спынілася на адным месцы. Напэўна, на пачатку яе адбываюцца нейкія арганізацыйныя захады. Нагадаю, што сёння у
Санкт-Петербургу сустракаліся прэзідэнты Беларусі і Расіі Александр Лукашенко і Владимир Путин. І у дзень было вядома, што з 31 дарожнай мапы, якая падрыхтаваная для таго, каб працэс інтэграцыі, паглыбленай інтэграцыі паміж Беларусю і Расіяю адбыўся, не ўзгодненыя толькі 3. Яны тычыліся газы, цэну на газ, на нафту і падатковага заканадаўства. А можна до вас звернуцца? А вы... Не трэба. Спадарства, напэўна, сям'я, але засаромілася удзельнічаць у жывым эфіры. Пакуль мы рухаемся разам з усімі, зайдзіце, калі ласка, у Тэлеграм, знайдзіце там Радыё Свабода і наткніцеся тым, колькі там цікавых, важных і часам гумарыстычных навінаў. І, конечно, ці не кожная хвіліна гэтага пратэсту запошчаная ў нашым Тэлеграм-канале. Дарэчы, пасля кожнага стрыму, пасля кожнай такой акцыі да нас далучаюцца сотні новых падпісантаў. Сярод гэтай сотні можаце быць і вы. Не прапусціце гэтую магчымасць. Добрый день. Добрый день. Напэўна, вы скажете штосьці добрае. Что я могу доброе? Только надеемся все вместе, все разом перемочь эту нашу эту борьбу супротив этой Российской империи. Як она уже нас достала. Особисто меня, мою родню и усіх нас. А чим же яна вас так достала? Что вам такого зробила? Можно уже ее терпеть. Я нас уже замучила, это все Российская империя. Я ее, пробачьте, уже слухать про ее не могу. Добре, дякую вялікі. Яшчэ одна удзельніца акцыі пратэста. Калона рухаецца па Нямізе. Вельмі гучна гэта ўсё адбываецца. Паколькі тут месца не так шмат, то калона расцягнулася, напэўна, на некалькі сотень метраў. Долучайся! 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 Я бачу по вашым плакаце, што вас найбольш клапоціць руская прапаганда. Да, мяне клапоціць мілітарызацыя краіны, якая з намі побач, і імперскія амбіцыі. Адначасова людзі недастаткова разумеюць, як жыве сучасны свет, і яны не разумеюць. І таму іх лёгка абмануць, і яны гатовыя будуць змагацца. І таму я кажу не расійскай прапагандзе, людзі павінны тут зразумець, што такое сапраўды Расія, што там адбываецца насамрэч. І яшчэ можна, калі ласка, я скажу, што людзі абавязкова павінны зараз ужо пачаць актыўна дзейнічаць, калі ласка, бо потым будзе позна. А як вы думаете, вот я ведаю, что, по-моему, ці не 80% белорусов глядят российское телебашение. Есть такая идея, что можно было б абмежаваць российские каналы, ці як ва Украине зрабілі, например, социальные сетки, якія з России кіруюцца, якія российские социальные сетки, там их отключили. Ці гэта была б позитивная идея для Беларуси? Я бы прапанавала уключыць у трансляцыю еўрапейскія каналы, наши суседаў каналы, напрыклад, Польшы, Украіны, Літвы, каб людзі бачылі, што адбываецца насамрэч у Донбасе, у Крыме, каб яны разумелі, ось таксама як Свабода паказвае, што там насамрэч вельмі дрэнныя рэчы адбываюцца, калі там кошты ў 3 разы вышэй, чым былі ў Украіне, калі людзям сапраўды там дрэнна, і калі б яны гэта бачылі, яны параўноўвалі, і яны б тады ўжо маглі прымаць сапраўднае узважанае рашэнне гэтага. Ну не трэба было б забараняць, так? Не трэба, таму што гэта будзе рэакцыя, ўсё роўна людзі будуць праз інтэрнэт глядзець, самі разумееце. Дякую вялікі. Дзяўчына выйшла з плакатам супраць расійскай прапаганды. Гэта актуальнае пытанне ў тым ліку і для Беларусі.
знаходзімся ў самым цэнтры гэтага пратэстнага маршу, і я ледзьве не аглухла ад таго, наколькі гучна гэта ўсё адбываецца. Проста няспынна людзі выгукваюць лозунгі, пляскаюць уладкі і таму што людзей шмат, больш за 1500 удзельнікаў. Гэта вельмі гучны і заўважны пратэст. Можна до вас звернуться? Ми у живому ефірі Радіо Свобода. От прийшли 1500 чоловік протестувати супраць паглыбленай інтэграцыі. І вы, напэўна, таксама удзельнік гэтай акцыі. А можете патлумачыць, што людзей, што беларусаў турбуе ў гэтай інтэграцыі? Чаму яны лічаць яе, прынамсі тыя, хто тут сабраўся, чаму яны лічаць яе небяспечнай? Ну, некоторые люди, не все, на жаль, или некоторые люди разумеют, что белорусы гэта не расійцы, гэта незалежны народ, гэта, які раней называўся ліцвінамі у старэйшы час, зараз называецца беларусамі. Просто гэта другі народ, ось і ўсё. Хоць мінулае апошняе нас з Расіяй даволі значна злучила. Мы амаль забыли свою мову, беларускую мову, стали размаўляць на той мове, якую нам навязали в основном большевики. Вось. Але все одно наш народ памятае свою гісторыю, разумее свою нацыянальнасць, разумее тое, што ён беларус. А вось Владимир Путин, прэзідэнт России, ён учора сказаў, што беларусы і расіяне гэта амаль адзін народ. Я думаю, што ён не адзін так думае, напэўна. Што можна адказаць на такое меркаванне? Гэтую думку, то, што беларусы і расейцы адзін народ, нам навязвалі апошнія 70 гадоў пры СССР, і яшчэ 25 год ужо пры Лукашенку, пры рэжыме Лукашэнкі. Таксама гэтую думку нам пытаюцца навязваць. І гэта так ці не? Не, гэта не так. І ніколі так не было.
чамусьці менавіта беларускі народ у адрозненне ад другіх народаў былога СССР, менавіта беларускі народ пыталіся найбольшым чынам як бы привязать до России. А давайте яшчэ покажем, вот вуліца Зыбіцкая, і па ёй відаць, мы тут трохі зверху, і мы бачым, колькі людзей прыйшло на гэтую акцыю пратэста. Я нагадаю, што назіральнікі налічылі 1500 чалавек. Як вы думаеце, прыйдзе больш наступным разам? Заўтра будзе наступная акцыя? Ну, будуць людзі далучацца, бо іх становіцца з кожным разам усё болей. 7-го я быў тут усе тут апошнія. Дзякуй вялікі. І кожны раз людзей станавілася ўсё больш. Вось сёння, мусіць, раза ў 2 іх стала болей. Дзякуй вялікі. Мы таксама будзем рухацца бліжэй да пачатку калоны. Быў анансаваны раней ланцуг незалежнасці. Ён ужо адбываўся 7 снежня. Тады людзі браліся за рукі і выстройваліся ў такі ланцуг уздоўж праспекта. Мяркуецца, што гэтая акцыя можа быць паўтораная. Вся движуха блогерская, она, кажется, началась с дня. Я многих блогеров видел, потому что я был... Перад намі бачым, вот ідуць 2 хлапцы, на адным з іх бел-чырвона-белы сцяг, на другім дзяржаўны сцяг, чырвона-зялёны. Напэўна, гэта адзіны чырвона-зялёны сцяг, Я кажу, што гэта дзяржаўны беларускі сцяг, і іншыя краіны ведаюць нашу краіну пад менавіта гэтым сцягам. Нават існуе эмоці за гэтым сцягам. І складана тлумачыць іншым людзям, што такое нацыянальны сцяг. І таму вось мы за незалежнасць Рэспублікі Беларусь. І гэта сімвал незалежнай дзяржавы. І таму мы можам выкарыстоўваць як нацыянальныя сцягі, так і гэты. Таму вось я вырашыў падтрымаць тых людзей, якія баяцца выходзіць пад гэтымі чорна-белымі сцягамі. Я супраць шавінізму. Я хацеў бы, каб людзі усе аб'ядналіся. Не мае разницы, под яким гэта будзе сцягам. Я б хацеў просто, каб у нас была нацыя, а не просто насельніцтва. Дякую. А вот давайте у вашего спытаемся сябра, я не ведаю, калегі. Да, гэта мой сябар, і я яго падтрымліваю ў гэтым позірку на гэтыя рэчы, што чырвона-зялёны сцяг, нельга да яго так агрэсіўна ставіцца, таму што частка людзей вырасла пад гэтым сцягам, і можна просто неяк больш мякка да іх ставіцца, і яны да нас, мажліва, далучацца калі-небудзь. Так, ясно. То бок конфликта у вас няма паміж сабой? Конечно, няма. Вы не сварыцеся? Не сварымся. А до вас, а вам хто-небудзь падыходзіў тут на мітынгу з прэтэнзіямі, што чаму вы... Нават у мінулы раз журналістка Белсату падышла да мяне і пачала крычаць: а чаму вы тут з лукашысцкім сцягам прыйшлі? А я кажу, што я не з лукашысцкім, я з дзяржаўным сцягам прыйшоў. І я кажу, што не крычыце, калі ласка, на мяне. Вось, ну то бок... Зразумела. А цяпер скажыце, што, як вы ставіцеся да ідэі інтэграцыі? Я супраць інтэграцыі, то бок я б хацеў жыць у незалежнай дзяржаве. Мне здаецца, што ўсе людзі, якія тут сабраліся, яны падтрымліваюць вось менавіта суверэнную незалежную Рэспубліку Беларусь. Дякуй. А вы як ставіцеся да ідэі інтэграцыі? Адмоўна, канешне. Але чаму? Таму што я ведаю наступствы. Я лічу, што калі мы далучымся да Расіі, то мы перастанем быць самастойнымі. Моладзь можа паехаць там у войска у якую-небудзь Сібір. Вось. І будзе цяжэй змагацца супраць недэмакратычнай улады, вось, супраць Крэмля. Вось, неяк так. Дякую вялікі. І вот мы яшчэ да нас дайшлі прыўкрасныя дзяўчыны. Скажыце, калі ласка, гэта нейкі адмысловы народны строй? Так, гэта строй Магілёўскага раёну. Вы самі з Магілёўскага раёну? Ну, менавіта я так. Я з Менска. Але чаму вырашылі на гэтую акцыю прыйсці ў такіх строях? Ну, таму што гэта наша культура, гэта наша гісторыя. І нам здалося, што гэта будзе вельмі, ну так.
Напэўна, вы тыя людзі, якія на гэтым пратэсце найлепш могуць патлумачыць, чым беларусы адрозніваюцца ад расейцаў. Мне падаецца, што нам-то якраз даволі цяжка патлумачыць, таму што мы нарадзіліся ўжо ў незалежнай Беларусі, і для нас увогуле ніякіх пытанняў не выклікае, чым мы падобныя. Мы розныя народы, у нас розныя дзяржавы, у нас розныя мовы. А вы што думаеце? Чым мы адрозніваемся ад Расіі? Ну, калі казаць пра уладу сучасную, то амаль нічым. У нас і ў іх дыктатура, і нам, і ім таксама дрэнна ад гэтай дыктатуры. А калі па народам, ну, канешне, я лічу, што мы брактоўныя народы, сяброўскія народы, але у нас ёсць пэўныя разлічыя. А вы сапраўды, якія стасункі, вы думаеце, трэба Беларусі найлепш было, каб Беларусь мела з Расіяй? Ну, мне падаецца, абы не было вайны. Это вельмі па-беларуску. Так. Ну, в прынцыпе, у гэтым жа праўда жыцця. Нікому не хочацца вайны і нікому не хочацца канфліктаў. А саюз і далейшыя рухі па інтэграцыі мы лічым, што могуць азначаць вайну, як мінімум гібридную. Таму мы хочам, каб усё засталася без падпісання гэтых дамоваў, нават сімвалічных дамоваў, бо гэта можа прывесці да разрушэння беларускай мары, абы не было вайны. А вы як скажаце? Якія між намі стасункі? Якія трэба, каб былі стасункі, найлепш было б і для Беларусі, і для Расіі таксама? Суседскія. У кожнага ёсць свой дом, у кожнага ёсць свая гісторыя. Мы не адзін і той же народ. І у нас, і у них, і у нас павінна быць незалежнасць, мір у доме. Просто сяброўства. Але ні ў коім разе не... Мы просто розныя. Дзякуй. А як вас зваць, скажыце? Стася. А вас? Анжеліка. Анжеліка. Стася і Анжеліка ў жывым эфіры радыё Свабода. Але, дзяўчаты, ці сапраўды вам не холадна? Ну, трохі прохладна, але я ўжо трывала. Мы ўжо неяк звыкліся. Насамрэч, у гэтым годзе зіма вельмі цёплая. Мы баяліся, што будзе холадна, але выйшлі. Не, нармальна. Дзякуй вялікі, Стася і Анжеліка ў такіх цудоўных народных строях патлумачылі, чым беларусы адрозніваюцца ад Расіі. Таксама далі вельмі добрыя парады і сваё разуменне таго, якія стасункі Беларусь мусіць мець з Расіяй. Мы ўжо падыходзім да Кастрычніцкай плошчы, адкуль пачалося гэтае шэсце. Такі немалы шлях калонна ўжо прайшла, і, напэўна, там таксама будзе нейкі ці то мітинг, ці то будзе арганізаваны адразу ланцуг незалежнасці. Перадаю мікрафон свайму калегу Алесю Пілецкаму. Так, прывітанне, зноў тут я. Дзякуем зноў Александры за гэтыя размовы з прыгожымі дзяўчатамі і хлопцамі. Мы на самой справе ўжо падыходзім да Палаца Рэспублікі з адваротнага боку, і адтуль калона паводле плану з заранёва гучнага будзе кіравацца ў бок Кастрычніцкай плошчы, дзе запланаваны таксама мітынг. А пасля ўжо яго, плануецца паўтарэнне ланцуга незалежнасці, які адбыўся 7 снежня ўздоўж праспекта Незалежнасці. Вось зараз мы паволі падымаемся па прыступках. Тут даволі складана ісці, і таму рух калоны даволі няхуткі, марудны. Нагадаю, што паводле падлікаў праваабаронцаў справаабарончага цэнтра «Вясна» каля 1600 чалавек было на плошчы Незалежнасці. Магчыма, не ўсе з іх дайшлі зараз да Кастрычніцкай плошчы, аднак гэта ў любым выпадку значна большая колькасць удзельнікаў акцыі ў гэтай пратэста, чым на акцыях 7 і 8 снежня. Нагадаю, што Радыё Свабода вядзе жывую трансляцыю з акцыі пратэсту супраць паглыблення інтэграцыі Беларусі і Расіі. Гэта трэцяя акцыя. Першыя дзве адбыліся 7 і 8 снежня. Сённяшняя прымеркавана да чарговай сустрэчы Лукашэнкі і Пуціна ў Петербургу. Вось, нагадаю, што яна зноў скончылася без падпісання ўсіх дакументаў.
І тому будуть ще зустрічі. І так само, як можна зрозуміти со слов організаторів акції протесту, заплановані так само і наступні 6 мітингів. Ось завтра ми так само будемо вести живу трансляцію з такого протестного мероприємства. Сачіть обов'язково за нашим каналом на YouTube, з нашими соцсетками, за нашим сайтом. Підписуйтесь обов'язково на наш телеграм-канал. У телеграмі знайдете, просто можна написати «Свобода», там знайдете наш канал, коли ще не підписані. Там вельми оперативно повідомлятися буде інформація про стріми, про живі трансляції, так само про опошні події, опошні новини. Ось ми в даний момент йдемо не на початку колони, але близько десь центру. Бачу, що вже далеко напереді люди йдуть. І вони вже, частка з них навіть вийшли, напевно, на Кастричницьку площу. За нами, можливо, ще більше людей. І зовсім уже хутко, літерально 10 хвилин праз 5, ми самі так само будемо на площі. Ось для мене особисто така кількість удільників так само нечаканість, тому що перед гэтай акцією в шэрагу дзяржаўных СМІ, тым ліку на тэлебачанні, з'явіліся папярэджанні пра недапушчальнасць удзелу ў гэтым мерапрыемстве. Шмат разоў акцентавалася ўвага на тым, што гэта недазволеныя ўладамі акцыі. Вялікая колькасць актывістаў, якія ўдзельнічалі ў арганізацыі мінулых акцый пратэсту, атрымала позвы ў міліцыю людзям, которым просто тэлефанавалі нават на прыватныя нумары і папярэджвалі, што сёння нельга ўдзельнічаць. І вось арышты былі таксама, нагадаю пра арышты шэрагу актывістаў. Вось як мінімум кіраўнік Маладога фронту Дзяніс Урбанович, адзін з каардынатараў еўрапейскай Беларусі Максім Вінярскі і яго паплечнік Яўген Афнагель зараз знаходзяцца на Акрэсціна, яны трымалі суткі. Павел Северинец таксама быў асуджаны на 15 сутак, аднак яго чамусьці не змясцілі ў ізалятар, ён сёння тут. Вось, нягледзячы на ўсе гэтыя захады, ўсё ж такі вельмі шмат людзей сёння удзельнічае ў акцыі пратэсту супраць паглыблення інтэграцыі Беларусі і Расіі. Нагадаю, па ацэнках праваабаронцаў 1600 чалавек зараз пратэстуе ў цэнтры Мінску. Пакуль нічога не вядома пра затрыманні на акцыі непасрэдна. Прадстаўнікі праваахоўных органаў ніякім чынам не ўмешваюцца ў яе правядзенне. Як і супрацоўнікаў ДАІ бачу, пастаянна яны папярэджваюць пра недапушчальнасць парушэння правілаў дарожнага руху. І ось на пачатку акцыі яшчэ на Кастрычніцкай плошчы міліцыянты хадзілі з мегафонамі, прасілі разысціся, аднак пахадзілі і зніклі. Вось мы ўжо на Кастрычніцкай плошчы побач з палацам незалежнасці. Ой, прабачце, побач з палацам Рэспублікі. Зараз спрабуем з аператарам зайсці вышэй, паглядзець, што ж там адбываецца. На самой справе вялікая колькасць людзей. Гэта адназначна больш удзельнікаў, чым падчас мінулых пратэстаў. Вось людзі чакаюць, пакуль усе удзельнікі гэтага пратэсту збяруцца, перайдуць праз вуліцу. Частка з іх я дапушчу, што яшчэ з Забіцкай не выйшла. І мы рухаемся у бок плошчы, дзе, як плануецца, зноў будзе мітынг, магчыма, спевы, заявы чарговыя. І мы там пабачым гэта. Вы можете чуць, спадзяюся, чуеце, што людзі проста гукаюць «Жыве Беларусь». Відавочна,
Шмат хто стаміўся з удзельнікаў, бо, нагадаю, пачалася акцыя пратэсту о 6 гадзіне. Зараз уже наближаецца час до 9. Так, за 15 хвілін буде 9 гадзін. Уже амаль 3 гадзіны працягваецца гэтая шпацыры па цэнтру Менску. Калі адбудзецца наступная сустрэча кіраўнікоў Беларусі і Расіі Александра Лукашенка і Владимира Путина, пакуль невядома. Сёння не было ніякіх анонсаў новых сустрэч. І мы не ведаем, калі, магчыма, будуць адбывацца наступныя. Вядома пра заўтрашнюю акцыю. Аднак, што будзе далей, пакуль цяжка сказаць. Будзем чакаць навін. Хоць мы набліжаемся да пляцоўкі, дзе мітынг зараз ідзе. Павел Северинец зноў. Люди підходять і підходять, сябри. Ми чекаємо тих, хто ще підходить з Зибінської. І зараз потиху починаємо рухатися у бок Кастричницької. У кого є стяги, у кого є плакати, дорогі сябри, підрихтуйте. Ми хочемо, щоб проспект Незалежності на один вечір, сьогодні, 20 снежня, став червоно-білим, щоб на ним лунали стяги наших городов, щоб тим, хто проїжджає по проспекті з праці до хати, було бачно, що ми потребуємо, щоб Білорусь була вольна и незалежной. Незалежность! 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 Почули со слова Павла Северинца, что сегодняшняя акция протеста скончится ланцюгом незалежности. Вдолж проспекту люди мають стати со стягами, с плакатами. Побачимо, як гэта будзе выглядаць. Акція з 7 снежня, перша акція супраць інтэграцыі, она распачалася з такога ланцуга. Тады людзям атрымалася амаль цалкам ад будынка дзяржаўнага цырка да паштамта стаць ланцугом. Сёння людзей відавочна больш. Паглядзім, што будзе сёння. Сябры, як нас не палохали, як не выступали штатные пропагандисты. Мы сегодня вольно собрались, спокойно прошли по улицах Менску и сказали всему свету: «Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь!» Мы с вами обуджаем белорусский народ. Мы показываем им, что бояться не треба. Давайте скажем гучно гэтые словы, якія у Библии повторяются 365 разов. Не бойтеся! Не бойтеся! Не бойтеся! Не бойтеся! Не бойтеся! Не бойтеся! Мы зараз ідзем побач з Палацам Рэспублікі. Бачыце, наколькі на самой справе тут шмат людзей. Сёння вось такую кругавую панараму мы вам зрабілі. Робім. Яшчэ адной асаблівасцю, якая мяне асабліва прыватна, магчыма так сказаць, уразіла, гэта тое, што практычна ўсе апазіцыйныя рухі і партыі сваімі лідарамі тут прадстаўленыя. Гэтага не было на першых акцыях, аднак сёння насамрэч можна сказаць, што тут проста ўсе проста прыйшлі сюды. Паслухаем. Ви
бачыце, як частка удзельнікаў, рэшта ўжо удзельнікаў акцыі пратэсту выходзіць на Кастрычніцкую плошчу. Тут сёння ісця 6, як толькі акцыя пачыналася, у Палацы Рэспублікі быў дзіцячае свята, дзіцячае навагодняе свята, і адным з аргументаў забарону акцыі з боку ўлад было тое, што каб магчымасць пазбегнуць нейкіх перашкод для того, каб дзеці адсвяткавалі Новы год. Зараз, як я мяркую, свята гэта дзіцячае ўжо скончылася, і на самой справе плошча зараз выглядае больш пустой, і таму, напэўна, ўжо нікому удзельнікі пратэсту перашкодзіць тут зараз не могуць. Бачыце, некаторыя з пратэстоўцаў проста ўзялі сваю музыку з сабой і так весела праводзяць час. На самой справе ў Менску сёння цёпла, нягледзячы на тое, што 20 снежня, плюсавая тэмпература, невялікі вецер, аднак не перашкаджае. 7-8 снежня было значна халадней. А сёння надвор'е такое, яшчэ, можна сказаць, восеньскае нават. Можна нават без пальчатак хадзіць. Ялінка прыгожая. Аператар, пакажы ялінку людзям. Вось бачыце, тут такая ялінка, чорна-белыя сцягі. Добра. Падыходзім мы ўжо да праспекту. І тут зараз будзе, напэўна, людзі выстройвацца ланцуг незалежнасці. Поглядим. Так, насамрэч мы і наближаемся до проездной частки. Довольно оживленный рух. Его поводит себя осторожно. Радио Свобода вядзе жывую трансляцыю. Зараз ужо з Кастрычніцкай плошчы. Вярнуліся мы сюды. Тут адбываецца акцыя пратэсту супраць інтэграцыі, паглыблення інтэграцыі Беларусі і Расіі. Каля 1600 чалавек сёння пратэстуюць. У дзень адбылася сустрэча паміж Александром Лукашенко і Владимиром Путіним у Петербургу. 1,5 гадзіны яны размаўлялі. Сышлі зноў без заяў для прэсы. Ведаем толькі, што нібыта 3 дакументы важныя засталося падпісаць, аднак гэта самыя важныя дакументы, якія датычаць падатковай сістэмы, датычаць коштаў на газ і нафту для Беларусі. Вядома, гэтыя пытанні для беларускіх уладаў шмат чым вызначальныя, і нягледзячы на тое, што толькі 3 дакументы засталося падпісаць, аднак гэта здаецца самымі важнымі дакументамі. Вось Вячеслав Сіўчык заўтрашнюю акцыю расказвае пра яе. Мы будзем весці таксама жывую трансляцыю адсюль заўтра. Сачыце за нашымі сацыяльнымі сеткамі, каналам на YouTube, нашим сайтам. Подписывайтесь обовязково на наш телеграм-канал. Его вельмі легко знайсці, калі карыстаецесь телеграмом. Менавіта ў телеграме будзе самая асноўная і аператыўная інфармацыя, там спасылкі на наши трансляцыі, стрімы, публікацыі на нашым сайце. Можете там все гэта знайсці і побачыць. Беларусь! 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 Колонна уже выходит до Палаца профсоюзов. Мне тяжко зразумець, якія будуць далейшыя ідзеі, но магчыма, можна да цырка мы пойдзем, паглядзім. С имперской Россией никаких союзов! Никаких союзов с имперской Россией! Никаких союзов! Никаких союзов с имперской Россией! Шмат дыскусій было перад сённяшняй акцыяй, дыскусій сярод прадстаўнікоў апазіцыі. Адбылося як мінімум 3 сходы, на якіх вызначаўся фармат гэтай акцыі. На першым мне ўдалося нават пабываць. Ён быў вельмі эмацыйны, было шмат прапаноў. Аднак шмат прапаноў па змене фармату пратэстаў. Аднак
бачым, што большасць з апозіцыйных лідараў, грамадскіх актывістаў выказаліся за тое, каб праводзіць акцыі пратэсту менавіта ў фармаце мітынгаў і шэсцяў па горадзе. Суббота, 21 снежня, 14 годин, площадь Калиновского. Обороним нашу отчину. Живи Беларусь! Живи Беларусь! Живи Беларусь! Жив! Так, мы все идем, паспрабуем зараз кагосьці з арганізатараў, магчыма, Павла Северынца падысці і высветліць, што ж нас чакае далей, якія ў нас планы. Бо пакуль не зусім гэта зразумела. Мы паспрабуем знайсці спадара Северынца. Мяркую, ён можа быць на пачатку калоны, і мы туды зараз з аператарам падыдзем, каб вам расказаць, што далей у нашым стрыме будзе адбывацца. Вось, вы пакуль маеце час на наш тэлеграм-канал падпісацца, калі яшчэ гэтага не зрабілі. Я, прызнаюся, шчыра, таксама яшчэ не падпісаўся, але абавязкова падпішуся. Вось. Ну, вельмі шмат людзей, значна больш, чым 7 і 8 снежня, нягледзячы на вечар пятніцы, які, натуральна, таксама можна прыемна правесці ўжо ў іншым месцы за іншымі заняткамі, аднак, як ужо я гаварыў, больш за 1500 чалавек, паводле ацэнак праваабаронцаў, тут удзельнічае у гэтым несанкцыянаваным шэсці. Вось галава, я ўжо бачу, галава калоны падыходзіць да скрыжавання, зусім побач з дзяржаўным цыркам. Мы знаходзімся з паркам Янкі Купалы. Яшчэ ніяк не можам дагнаць няўлоўнага Паўла Северынца. 3 дні таму нагнаць Северынца атрымалася ў супрацоўнікаў беларускага АМАПу. Яны гэта зрабілі проста ля пад'езду, дзе жыве Северынец. Адвезлі яго у суд, дзе Северынец атрымаў 15 сутак арышту. Аднак потым за некалькі гадзін яго проста адпусцілі. Тут зараз кіруе вось гэтай працэсіяй, якую вы бачыце. Мы ўжо вось на скрыжаванні. І я шукаю старшыню беларускай хрысціянскай дэмакратыі, каб задаць яму адвечнае пытанне, што далей. Так, шмат людзей цяжка праходзіць. О, бачыце, як машыны, кіроўцы сігналяць, вітаюць такім чынам, верагодна, удзельнікаў акцыі. Зноў чырвонае святло стаіць. Ну, я ўжо бачу, што людзі... А, не, аднак чакае, калона чакала на ходніках рэшту. Вось, вы бачыце, зараз мы падымаем трохі камеру, бачыце, колькі людзей, ще довжна частка з іх з Кастрычніцкай плошчы сюди не вийшла на ходнікі. Можете оценить визуально колькость протестовцев. Переходим праз вулицу.
І робимо спробу знову, ще одну спробу знайти когось з організаторів, каб довідатися дальнейший план діяння. Тяжко тут когось знайти, от не бачу я нікого з організаторів. Павла Северинця, якого ми так шукали, так само тут нема. Ну, почекаємо, він повинен тут і не з'явитися. Нагадаю, що прикладно в цей час, паводле плану першопочаткового, акція протесту мусила скончиться ланцюгом незалежності. Планувалося, що люди стануть живим ланцюгом уздовж проспекту від державного цирку до поштамту. Як це буде відбуватися, ну, поки тут тяжко зрозуміти. Однак планувалося, що етап прикладно в цей час вже завершиться третій протест супроти інтеграції Білорусі і Росії. Поки чекаємо. Люди ще переходять вулицю, виходять на бок проспекту, до парку Янки Купали. Йдуть далі. Ми зараз просто станемо і будемо пильнувати когось з організаторів, щоб зрозуміти, що буде відбуватися далі. Я буду держать, и мне подключить сбоку. Як і на попередніх акціях протесту, бачу вельми шмат молоді, людей, які вперше приходять протестувати. Ось ви можете бачити, що ось ви бачите на тим боку вулиці, яка кількість людей, просто сюди йде. Зараз редактор трансляції мені повідомляє, що на Кастричницькій площі вже становиться ланцюг удільники акції протесту. Но ми поки будемо залишатися тут, насупроти цирку, і почекаємо, вірогідно, цей ланцюг буде просто розтягуватися. Зараз побачимо, як далі почнуть розвиватися події. Да, ось зараз ми бачимо, що частка людей пішла у бок площі Перемоги, частка у парку Янки Купали. Ми ж поспробуємо вернутися на Кастричницьку площу, де організовується ланцюг зараз, ланцюг незалежності. Видовочно вже гулом акція протесту ділиться на кілька Так. Поступила інформація, що ж таки у парку зараз знаходиться Павел Северинець. Ми до його йдемо. Вертаємося. Спробуємо довідатися, що ж далі буде відбуватися. Шановні сябри, дякую вам велике за сьогодні, тому що сьогодні знову Мінськ був столицею Білорусі. І це бачив весь світ. І тільки дякуючи вам. Ми ще чекаємо людей, які йдуть по проспекту до нас. І вони йдуть на закінчення вже сьогоднішнього дня. Нагадую, завтра о 14 годині по заклику депутатів Незалежності площа Калиновського о 14 годині. Приходьте, коли ласка, запрошайте сябров. Буде вольний мікрофон, тому що сьогодні мало хто поспів виступити. Погроза
погроза над нашей айчиной не поменьшилась, потому что есть Путин и есть Лукашенко. И только вы, люди, можете оборонить Беларусь. Медведеву! Нет! Путину! Нет! Лукашенко! Нет! России! Нет! Беларуси! Да! Беларуси! Да! Беларуси! Да! Живе Беларусь! Живе! Вячеслав Чучук анонсував завтрашню акцію протесту. Ми будемо вести обов'язково здесь живу трансляцію. Так само сочите за нашим сайтом, за нашими соціальними сетками, телеграм-каналом. Ось тут фактично вже скончаються мероприємства. Зараз Павел Северин буде промовляти. А у той же час на Кастричницькій площі в цей момент вже становляться люди в ланцюг. Ми після ще спробуємо туди підвести. Беларусь – это святое. Я веру в то, что наш народ будет жить в нормальной европейской державе, где каждый громадянин Республики Беларусь будет оборонены. А лишь пока лишь не так. Тому привітайте наших колегов, потребуйте їхньої свободи. Евгену Афнагелю! Свободу! Максу Винярскому! Свободу! Денису Урбановичу! Свободу! Беларуси! Свободу! Нагадаю, що Євген Афнагель, Максим Винярський і Денис Урбанович активісти, які удільничали в підрихтовці і проведенні перших акцій протесту супроти інтеграції, вони зараз знаходяться на Кресті, тому що вчора отримали сутки арешту, на 15 суток вони вийдуть на свободу вже після Нового року. Павел Северинец завершая акцию. О 9 године у нас запланованное завершение нашей акции, дорогие сябры. И завершить, я думаю, будет логично нашим национальным духовным гимном. Тим спевом, які накеровані скрозь стагоддзі, скрозь сусветы з нашого білоруського серця. Могутний Боже. У кого есть раздрукованные аркуши со спевами, коли ласка поглядите, спев «Могутный Боже». Могутный Боже. Завершается акция протесту релігійним гімном. Люди співають «Могутний Боже». І акція на сьогодні офіційно завершена. Ми зараз спробуємо ще пройти по проспекті, поглядеть, подняться от парка Янки Купалы у бок Кастричницкой площади и побачить, коли ті стоять там люди в ланцюгу, ті утворивши цей ланцюг незалежності. Нагадаю, Радио Свобода здесь живую трансляцию с центру белорусской столицы, городу Менску. Сегодня 20 снежня. И литерально зараз завершается третья акция протесту супроти поглублення інтеграції Беларуси и России. Сегодня у день Александр Лукашенко провел черговую встречу с Владимиром Путиным у Петербургу. Эта встреча отбылась, протягивалася она значно меньше, чем попередние встречи, всего 1,5 години. Однак, як і у Сочі, ніякої заяви, супольної заяви для преси керівники країн не зробили. Замість їх міністр економічного розвитку Російської Федерації Максим Орешкін реально 2 радки промовив для журналістів, сказав, що був досягнутий великий прогрес в перемовах. Остаються неподписанными 3 дорожные мапы с 30
адной, аднак таксама паведаміў, што яны датычаць справы падаткаў, кошту на газ, кошту на нафту. Ну, гэта акурат тыя самыя прынцыповыя, самыя важныя пытанні, на якіх Беларусь і Расія вельмі складана дамаўляецца ўжо 20 гадоў, а то і больш з моманту ўтварэння саюзнай дзяржавы. Таму, аб'ектыўна складана нам меркаваць, наколькі сёння прасунуліся бакі ў перамовах і што самае важнае, што будзе адбывацца далей. Таму што пакуль на дадзены момант нават не анансаваная наступная сустрэча кіраўнікоў краін. Як гавораць арганізатары акцыі пратэсту супраць інтэграцыі, гэты акцыі будуць працягвацца аж да таго моманту, пакуль незалежнасць Беларусі не будзе пад пагрозай. Гэта такі гучныя заявы, але не вельмі канкрэтныя. Пакуль жа найбуйнейшыя акцыі пратэсту мы праходзілі і былі прымеркаваны менавіта да сустрэч кіраўнікоў краін, да чарговых этапаў перамоваў. Пакуль жа мы можам сказаць, што заўтра таксама адбудзецца ў цэнтры Мінску акцыя пратэсту. Радыё Свабода будзе яе трансляваць, паказваць у жывым эфіры. Можете пабачыць, што адбываецца. Сачыце таксама за нашым сайтам, за нашымі соцсеткамі, каналам на Ютубе і тэлеграм-каналам Свабоды, куды, нагадаю, можете таксама пісаць свае навіны, сваю інфармацыю, чыманькія тэмы можете нам прапаноўваць. Мы заўсёды з задавальненнем возьмемся за іх асвятленне. Вось мне падказваюць, што у парку Янкі Купалы Павел Северніц ужо паведаміў пра завяршэнне акцыі пратэсту. А мы зараз на Кастрычніцкай плошчы знаходзімся ўжо і бачым натуральна ўтвораны ланцуг. І зноў ланцуг незалежнасці. Людзі не ўсюды узяліся за рукі, аднак яны стаяць шэрагам. Зараз стаяць шэрагам са сцягамі, з плакатамі. Зараз мы пройдземся ўздоўж гэтага шэрагу, паглядзім, наколькі шмат іх тут, дзе гэты шэраг сканчаецца. Магчыма, кагосьці нават тут і сустрэнем, знаёмага альбо незнаёмага. Пакуль што вось вы можете бачыць ланцуг незалежнасці. Нагадаю, першая такая акцыя адбылася 7 снежня. Фактычна гэта было першае такое мерапрыемства супраць інтэграцыі. Пазней уже былі мітынгі і шэсці. Зараз людзі стаяць, ось у тым ліку і з дзяржаўнымі чырвона-зялёнымі сцягамі. Зараз спытаем, чаму. Добрый дзень, жывы эфір Радыё Свабода. Скажите, ласка, хто вы? І бачу, што вы прыйшлі з дзяржаўным сцягам. Чаму менавіта з ім? Так, я специально его взяла, хотя я бы пораила нам змяніць нашу символику, каб памятаваць про наше былое, вельмі ганарлівае, вельмі моцнае. Але я лічу, что важно показывать, что все мы разом, что все мы едные, что все мы белорусы. По-русски мы говорим, беларуску амаль что никто не кажа. Каб не было ніякай прапаганды, якая казала, что у нас есть правильные люди и неправильные. Мы все разом, мы все белорусы, незалежна ад мовы. Галоўнае, што нас робіць краіны, гэта наша зямля, гэта нашы традыцыі, мэты і каштоўнасць. Вось такое меркаванне ад удзельніцы з чырвона-зялёным сцягам на ланцугу незалежнасці мы зараз пачулі. Дзякуй вам. Ідзем далей.
яшчэ на Кастрычніцкай плошчы мы знаходзімся. Я па суб'ектыўнаму майму меркаванню тут пераважна моладзь у гэтым ланцугу незалежнасці знаходзіцца. Людзі актыўна фатаграфуюцца, робяць селфі. Вось. І такім чынам дэманструюць сваё стаўленне да паглыблення. Такім чынам людзі дэманструюць сваё стаўленне да паглыблення інтэграцыі. Рэдактар трансляцыі мне зараз паведамляе, што такі ж ланцуг зараз і ў раёне плошчы Перамогі ўтварыўся. Вось гэта даволі далёка адсюль. Туды частка пратэстоўцаў пайшла, якія удзельнічалі ў мітынгу на парку Янкі Купалы. Бачым, людзі стаяць тварам праезнай часткі. Яны не выказваюць ніякіх лозунгаў. Стаяць, узяўшыся за рукі з чырвона-белымі сцягамі, у тым ліку. Вось, бачу знакамітага блогера. Бачым тут. Что тут отбывалось, если можете нам рассказать? Просто пару пьяных каких-то чуваков ходят, кидаются, но почему-то люди в штатском не хотят, как 7 декабря исторически задержали же вместе, да, то есть, а тут что-то не хотят, Просто ходят, цепляются вот к работникам, что ДПС, что это, поэтому что-то стрёмные персонажи. Однако никаких великих конфликтов тут не было. Пытался флаг, что-то вырывать такое, но мы не ведемся, поэтому все нормально. Дякую вялікі вам, гаспадар Пальчыс, знакамітасць інфармацыйнага медыа-кола Беларусі. Ідзем павольна. Вось бачым гэтага на самой справе даволі дзіўных паводзін чалавека. Складана мне сказаць, ці ён знаходзіцца ў стане ап'янення альбо нейкім іншым стане. Аднак паводзіць сябе не вельмі прыемна, не вельмі прыязна. Працягваем рухацца ўжо ў бок універсама цэнтральны. Падыходзім, бачым спрацоўнікаў ДАІ, якія сочаць за тым, каб удзельнікі тага спакойнага надзвычай пратэсту не выходзілі на праезжную частку. І больш людзей у форме я тут не заўважаю. Вось зараз мы вам пакажам, што адбываецца далей на іншым баку вуліцы. Там таксама працяг ланцуга, людзі са сцягамі. Вось нягледзячы на тое, што ўжо афіцыйна нават паводле заяву Павла Свернца сённяшняя акцыя скончаная. Усё людзі не разыходзяцца, яшчэ застаюцца ў цэнтры гораду. Яны стаяць уздоўж праспекту і такім чынам дэманструюць сваё стаўленне да пратэсту. Заўважылі мы з вами знакаміты сіні мікрааўтобус, вядомы транспартны сродак беларускіх праваахоўнікаў. І ён з'ехаў з плошчы. Вось паволі ўжо удзельнікі гэтага ланцуга сыходзяць з Кастрычніцкай плошчы, людзі паволі разыходзяцца. На самой справе так і было і запланавана, што ланцуг незалежнасці не будзе працяглай акцыяй. Нагадаю, вы глядзіце жывую трансляцыю радыё Свабода з цэнтра Мінску, з Кастрычніцкай плошчы, дзе мы сёння вялі з Александрай жывую трансляцыю з акцыю пратэсту. Працавалі на працягу гэтых 3 гадзін побач з вами. Нагадаю, заўтра таксама запланаваная жывая трансляцыя для Свабода. Вось мяне ўжо не будзе, але Александра там будзе прысутнічаць.
Я не ведаю, ці казаў пра гэта Алесь, але якой бы сацыяльнай сеткай вы не карысталіся ў Беларусі, калі ласка, зайдзіце ў яе проста цяпер, знайдзіце там Радыё Свабода і падпішыцеся. Калі вам няма часу заліпаць на гэтыя доўгія відэастрымы, якія мы так аддана для вас вядзем, падпісвайцеся, калі ласка, на наш тэлеграм-канал, бо там дзесяткі пастоў з самымі свежымі апдэйтамі пра тое, што адбываецца у Беларусі. Калі ласка, заставайцеся з намі. Заўтра таксама мы будзем весці шматгадзінны стрым, і таксама ўсе нашы сацыяльныя сеткі, нашы аккаунты будуць узрывацца цікавымі і важнымі навінамі. Заставайцеся са свабодай.